Тэкс. Трансляцыя павінна была запусціцца. Прывітаннішкі ўсім, хто ўжо паспеў долучыцца. Госця прыйдзецца пачакаць 5 хвілін, як ён сказаў, але я вырашыў ужо пачаць. Ось хай пакуль народ збіраецца, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Папярэдні стрым пачаўся з таго, што я забыў уключыць мікрафон. Цяпер, здаецца, я ўсё правільна зрабіў. Мікро ёсць. Мяне павінна быць чуваць. Чат павінен выводзіцца, таму можаце таксама што-небудзь напісаць, са мной павітацца, распавесці, як вашыя справы. Вось. Мы з вами сталі трошачкі радзей бачыцца. Такі ўжо час. Але хутка гэты перыяд міне, я атрымаю свой заслужаны дыплом і з'явіцца, я спадзяюся, больш магчымасцяў рэгулярна з вами спатыкацца, так, як гэта было раней. А сёння ў нас у гасцях Дэд Дазайн ці Дзед Дазайн, я уж не ведаю, як правільна казаць. Спадзяюся, будзе весела, будзе цікава, будзе пазнавальна. У тым ліку для мяне, таму што я вось па філазофіі той яшчэ нуб, і тым больш па філазофіі Хайдегера. Магчыма, сёння штосьці для сябе цікавае даведаюся. Такія совместкі мы любім. Любім. Дзякуй, дзякуй. Тэкс, тэкс, тэкс. Пішыце, пішыце што-небудзь. Можаце, дарэчы, загадзя задаваць пытанні, хто ўжо долучыўся. Так, все мои любимые стримеры объединяются так у аднаго вялікага кунігаса. Напішыце якія-небудзь пытанні загадзя, таму што у вас будзе фора перад людзьмі, якія пазней далучацца, каб задаць што-небудзь цікавае, запытацца. Таму што я думаю, мы спачатку проста паміж сабой папіздзім трохі. О, так, мне рэквест ужо, здаецца, заляцеў. Так. Так, прыняў. Так, wave to Георгій. Зараз подлучимся. 5 сек. Прывітанне, хто ўжо зайшоў, там пастаўце падабаечкі пакуль. О, дарэчы, я забыў, мне ж трэба спасылку раскідаць і ў X закіну. Не ведаю, ці гэта мае сэнс сапраўды туды кідаць спасылкі на стрымы, але чым чорт не чэрціць. Правильно. Так. Там таксама ўсё готово. Я выбачаюсь, калі буду саплівіць, калі буду кашляць шмат падчас стрыму, калі буду адбягаць пассаць пасля кожнага выпітага кубку вады, бо ў мяне нейкая жорсткая алергія кожнае лета на нейкую пыльцу ебаную. Так. І просто ў некаторы момант пачынаюць вочы часацца, вушы, прычым не просто вушы чэшуцца, разумееце? Ты ідзеш па вуліцы і разумееш, што ў цябе нешта чэшацца ў самой галаве, блядь. То бок гэта хіба вушы, хіба нейкія гэтыя трубы еўстахіевы. Але яны просто настолькі глыбока ляжаць, што ты нават калі б захацеў, ты б не дацягнуўся. Ніякія Ніякія ватныя палачкі зноў ж такі не дапамогуць, і ты просто ходзіш як зомбі. Я думаю, гэты год не мучыцца, а просто схадзіць, купіць сабе якія-небудзь антыгістамінныя прэпараты. Хаця, кажуць, ад іх пачынае схіляць у сон. Гэтага таксама не вельмі каб хацелася, хаця, з іншага боку, блядь, лепей ужо валяцца цэлымі днямі ў ложку і спаць, чым хадзіць з унутранай часоткай, блядь. Ось у некаторых людзей эхо, блядь, унутраныя галасы у канфе ўзнікаюць, якія ім перашкаджаюць камунікацыі. А ў мяне ўнутры, блядь, нейкае пёрышка ебаное, якое таксама не дае спакою. Так. Ну, чакаем, чакаем. Напишите что-нибудь цікавае. Что вам распавесці там можно? Жиза, у меня сегодня пицца фейс был из-за крапивницы, плюс отек, и просто голова начинает гудеть. Пицца фейс — гэта тыпу ебало круглое было? Так, шо вы, прывітанне. Я бачу пакуль што выключна новых людзей. Дед Дизайн, как обычно, опоздал, ну, як бачыш. Так, чакаем гостя пакуль што. Можете што-небудзь спытаць у чаце. Працуе. Так, спадзяюся, вуснамі. Я поспел, я слива. Гэта правильно. Из-за крапивницы ты маеш на увазе, што ты спацеў настолькі моцна, што ў цябе голова заболела? Не, типа высыпания, которые на прыщи похожи. Окей. Ну, у мяне такога няма. У прынцыпе, я не тое, каб жорстка пераношу спякоту. Узнікае толькі патрэба піць пастаянна, піць і пажадана што-небудзь холодненькае. Вось я ўжо неаднаразова на сваіх трансляцыях тлумачыў, навошта купляць замест звычайнай вады кока-колу якую-небудзь ці іншую газіроўку. Але лепей кока-колу або пепсі, таму што там ёсць варыянты без цукру. І іх можна пастаянна папіваць для зніжэння тэмпературы цела. Просто купляеш сабе холодненькую баначку пепсі, холодненькую баначку кока-колы зеро, або ставіш сабе цэлую бутэльку ў халадос, і потым можна сядзець, папіваць, і ты не насычышся, грубо кажучы. Таму што ты калі п'еш ваду, ты выпіў трохі, і праз некаторы час табе не патрабуецца вада, ты не хочаш піць, таму што, ну, вада, яна просто вада, там некаторая канцэнтрацыя ёсць мінеральных соляў, але гэта не тое ж самае, што піць газіроўку з цукрам або нават газіроўку з цукразамяшчальнікам. Таму вада, яна падыходзіць хутчэй, каб менавіта гідратаваць сваё цело. А калі хочаш абнізіць тэмпературу на рэгулярнай аснове, то трэба рэгулярна штосьці папіваць. І газіроўкі тыпу пепсі і колы, яны ідэальна пасуюць да такой функцыі. А почему твой брат Эд Ширан не прорекламирует твой канал? Кто такой Эд Ширан? Магчыма, гэта сапраўды мой брат, я не ебу. Але, блядь, я зайшоў толькі што на твой канал на Ютубе, і у мяне толькі адно пытанне ўзнікла. Чаму ты выглядаеш як Азон? Не ясно. Так. Я пакуль сабе чат яшчэ выведу асобна. Бо жыцця такое. У цябе такое жыццё, як у кніжцы «Ціхі Дэн». Ну, я зайздрошчу насамрэч. Таксама так хачу жыць. У ВСЖ, або калі па-беларуску. У КЖ, у якой краіне жывеш? Ну, у нас, дарэчы, ёсць перадпасылкі для таго, каб у нас з'явіўся свой уласны беларускі Азон. Я пакуль не буду разгалошваць усе дэталі, але будьце ўпэўнены, словазлучэнне «последний натурал» яшчэ прагучыць у вашай інфармацыйнай прасторы. Вы так просто не отделаетеся. Вось. А у мяне сёння забаўная сітуацыя прыключылася. Я ўжо раскажу без госця, таму што ён спазняецца. А, не, ён не спазняецца, ён мне тэлефануе, оказывается, ёпта. Алло? Алло? Так, меня слышно? Меня слышно, меня слышно? Так, цябе чуваць. Ну, судя по зеленой рамочке, меня слышно, но тебя я пока не слышу от слова совсем, потому что у меня сидит Discord, так вот интересно работает. Сейчас я... Одну секунду. Так. Мабыць, мне трэба грамчэй казаць. Ну, у мяне, дарэчы, таксама зялёненькім паказвае, што мяне павінна быць чутно. Я зараз камеру яшчэ ўключу там. Так, выключыць. Так. Типичный дед нихуя не подготовился. Да ладно. Пытанне, у некаторых маіх гасцёў узнікала пытанне, што такое Discord, таму як бы я абсалютна нармальна да гэтага стаўлюся, шчыра кажучы. Так. Discord гэта да таго ж не самая інтуіцыйная пляцоўка. Я магу зразумець людзей, якія... Так, раз. Так. А, вот, теперь я тебя слышу, но только с динамикой. Сейчас я наушники подрублю. Окей. Но... Так. Скажи что-нибудь. Кажу, кажу. Во, все идеально. Ну, здравствуйте, дорогая публика, здравствуйте, дорогой Мардинос. Вітаю, не знаю. Вітаю, вітаю. Так, я толькі зараз... Як гэта зрабіць? Надо так, отвечать, О, где. во, все, цудоўна, так. И... Так, сейчас... Так, пока что- гость сказаў, што ён на слых разумее беларускую мову, таму... Ну, это правда, да. Таму будзем сёння такі міжславянскі стрым ладзіць. Вось мы як два славяніна. Да, это так. Тупо казахстанский славянин, да. Так. Так, ну у мяне, здаецца, ўсё працуе. Напішыце, гледачы, як вам там у чаце. Чутно? Відно? Так, сейчас. А в отдельном окне? А, все, теперь. Ой-ой, я свои эти вывожу. Свои эти... Во, все идеально. Идеально. Так, ну, хорошо, в принципе. По сути, на стрим позвал тебя я, поэтому, думаю, имеет смысл представиться тебе. А, Потому что, окей. наверное. Ну, Хотя ну, как это вообще определить, кто чей добра. гость? Ну. Добра. Да я думаю, можна... Я напісаў, што ў гасцях Dead Design, але ў прынцыпе-то, можна лічыць гэта звычайным калабам. Я не думаю, што у нас памер аўдыторыі неяк сур'ёзна адрозніваецца. Ну, как бы да. Дарэчы, у цябе ёсць які-небудзь канал, акрамя Кік? Были, но пока что нет. Окей, я просто пакінуў спасылку на цябе ў апісанні, можете падпісацца, каму цікава, а іншых я не знайшоў. Таму будзе так. Ось, ну, для гледачоў дызайна я прадстаўлюся, мяне завуць Маргінес, я беларускі стрімер. Стрымлю я на Ютубе, на Твічы і на Кіку таксама з нядаўніх пор. Кантэнт мой прысвечаны агулам мне, таму што мне цікава, чым я займаюся ў звычайным жыцці. Я студэнт Ягелонскага універсітэта у Кракаве на кірунку неўрабіялогія. Вось у гэтым годзе я яго скончваю, атрымліваю свой дыплом. Літаральна у мяне праз недзе 1,5 месяцы будзе абарона дыплому майго. Я уже буду сертыфікаваны неўрабіёлаг, а не просто няшчасны нікчэмны псеўдаінтэлектуал на Ютубе. Вось свае стрымы я прысвячаю усялякім актуальным падзеям, перыядычна магу штосьці ўкінуць пра неўрабіялогію, штосьці на палітычныя тэмы, перыядычна раблю для гледачоў, якія незнаёмыя, скажем, з польскай палітыкай, магу пра польскую палітыку што-небудзь таксама задвінуць, распавесці пра беларускую, безумоўна. Часамі я запрашаю на свае трансляцыі гасцёў цікавых. У мяне з'яўляюцца як там навукоўцы, так і вайсковыя, якія змагаюцца за Украіну, беларускія. З'яўляюцца палітыкі, з'яўляюцца проста мемныя інтэрнэт-персанажы, і гэта ўсё досыць цікава. Я задаўся мэтай стварыць такую усходнееўрапейскую ніжнеінтэрнэтную суполку. Вось у нас ужо ёсць расійскамоўны ніжні інтэрнэт, ну, пераважна расійскі насамрэч нават. А я хачу свойскую тусу сабраць, і я дастаю самых нізменных і адначасова самых смешных персанажаў з усяго інтэрнэту, да якога я магу дацягнуцца, і цягну на свае стрымы. І некаторым гэта сапраўды падабаецца. Вось. А акрамя таго, я магу прачытаць якую-небудзь лекцыю па неўрабіялогіі. Агулам на сваім канале я стараюся прасоўваць павестку таго, каб людзі, якія лічаць сябе беларусамі, якія жывуць у Беларусі, яны з'ёбваліся на захад і атрымлівалі там адукацыю і нармальнае жыццё. І разам з тым я прасоўваю правыя ўсялякія тэмы, таму што я перакананы, што для таго, каб быць паслядоўна правым па сваіх поглядах, ну, каму ў прынцыпе цікава там разбірацца ў поглядах палітычных паслядоўна, то пачынаць трэба з поглядаў на антрапалогію чалавека, то бок на ягоную прыроду, Таму што левыя і правыя яны пераважна на гэтай спрэчцы будуецца ўвесь дыскурс далей. Вось мы лічым, што чалавечая прырода, яна у ягоных генах запісаная ці яна вітае недзе ў паветры у выглядзе сацыяльных стасункаў. Вось я перакананы ў тым, што гэта ўсё ж такі прырода, і, на мой погляд, вось калі ты хочаш быць правым, табе трэба разабрацца ў біялогіі. Вось, уласна кажучы, я перыядычна займаюся тым, каб распаўсюджваць такія біялегізатарскія правыя тэйкі. У бліжэйшы час спадзяюся больш такім займацца, таксама на ўсялякую актуалачку выказваць сваё меркаванне. Там недавно, дарэчы, я абхуесосіў Трэш Смэша, вось па пытанне Ой, жестоко, пытанне, так, пытанне полу, наколькі гэта небінарная катэгорыя і гэтак далей. Я спадзяюся, што больш атрымаецца гэтым займацца ў бліжэйшай будучыні. Я просто заняты вельмі зараз, таму тэматычных стрымоў зрабілася менш, але я да іх абавязкова вярнуся. Вось. Ну, так ці іначай, стрымы у нас вясёлыя. Папярэдні стрым быў просто охуительно, там 6 гадзін неперарыўнага контенту нон-стоп, блядь, просто людзі ўссыкаліся. Вось, это ну, хорошо. Неяк так, калі коротко. Это хорошо, это хорошо. Ну, давай я пару слов про себя закину, чтобы хоть понятно было, кто и как, и что мне вообще задавать, чем мне вообще интересоваться. Ну, вот проживаю я в Казахстане, не учусь, работаю. Ну, работаю, в принципе, очень расплывчато. Зарубаю копейку, просто получаю от своей жизни удовольствие. Вот. Время от времени стримлю. Раньше стримил активнее, но сейчас жизнь начала вносить свои коррективы, и, как оказалось, мои стримы интересны не только мне и моим зрителям, но еще так называемым третьим лицам. И эти третьи лица тоже мне решили коррективы в жизни внести. в мою спокойную эту жизнь Большого Лебовски. Вот. А когда, ну, ты абсолютно правильно говорил про нижний интернет, на самом-то деле, то понятное дело, что неважно, будь ты юрист, будь ты философ, будь ты биолог, все нижние интернетские стримеры наши вот тусовочки вещают буквально об одном и том же, как бы. Там это зачастую особо не специфизируется от того, какая у тебя конкретная отрасль. В основном, типа, у меня канал изначально был посвящен как раз-таки Мартину Хайдеггеру, его творчеству, Мартину Алексеевичу, нашему, как говорится, дорогому. Было пару лекций, в принципе, они сейчас у меня на компьютере висят, но, к сожалению, на канале пока что недоступны. А вот, в общих словах как-то так. Ну, может, вы мне видели, у меня пара крупных видео на канале были, раскрутившихся там про Нестеренко, большая документалка, про эти крипипасты Джорджа Флойда тоже видосик был хорошо выстреливший. Потому что, ну, насколько я знаю, мои видосы часто заказывают Жмелю. И внезапно медийность моего лица как бы распространилась на области так называемого карельского бальзама. На области яйца. Это... Да. Вот. Да, пока что у меня есть один вопрос. Мне вот интересно, а ты сейчас в Польше проживаешь, получается, по образовательной визе или ты убежище смог оформить? У мяне ёсць ахова, так, ад польскай дзяржавы. Ахова — гэта защита. Ну, гэта не бежанства, не ўцякацтва, а іншы статус называется. Ну, гэта, карацей, міжнародная абарона, вось неяк так гэта можна назваць. Таму што Ну, я поступил на праграму Каліноўскага. Ёсць такая праграма, якая дазваляе беларусам, якія пацярпелі ад палітычных рэпрэсіяў у Беларусе, поступіць, ну, паехаць спачатку вывучаць польскую мову на год, а потым поступіць у польскі універсітэт які-небудзь. А, ну замечательно, да. Польша, насколько я знаю, в принципе, у нас в СНГ славится своими образовательными программами. То, что вот, условно говоря, лет 20 все мощнейше дрочили на Чехию и на перспективы чешского образования, то сейчас маятник качнулся скорее в сторону Польши. Ну, как я об этом услышал. Ну, я б сказаў, што гэта хутчэй звязана не з тым, што адукацыя ў Польшчы лепей зрабілася. Я думаю, што ў Чэхіі універсітэты на вышэйшым узроўні знаходзяцца. Просто туды перасталі пускаць выхадцаў з постсаўку. Не совсем. С Казахстана ты там еще спокойно. Ну, Казахстан так, але з Казахстану і ў Польшчу едуць нармальна таксама. Вось у мяне, ну, нават ёсць аднагрупнікі. Мгм. Да, это замечательно. Так, и у меня еще какой-то второй вопрос зарождался по ходу твоего прогона. Да, ну еще и про биологию тоже, в принципе, хороший выбор на самом деле, потому что, ну, в принципе, известное понятие про то, что все биологи — это на самом деле латентные гуманитарии. И, условно говоря, вот если гуманитарии там оккупируют, ну, различные там философии, социологии, политологии, ну и прочие болтологии, то правым нужно оккупировать биологию в ответку. Это ну, правда. Правым, да, правым вроде Трэш Смэша, там какой-нибудь еще белорусского националиста. Так. Нет. Ну, дарэчы, гэта добра, што ты заўважыў пра беларускага нацыяналіста, таму што я не ведаю, наколькі ты ў курсе пра 20-ы год у Беларусі, але 2020 ну год — гэта такі год, які даў вялікі імпульс грамадству беларускаму, каб яны пачалі цікавіцца вось інфой пра сябе. З'явілася шмат людзей, якім патэнцыйна стала цікава вывучаць беларускую мову. Мяне гэта менш датычыць, таму што я там пасля 22 цалкам перайшоў. Я думаю, зразумела, якія падзеі гэта выклікалі збольшага. Я не ведаю, мы можам абмяркоўваць Украіну там, улічваючы, што ты Да. ў Казахстане? А, окей. Можно, в принципе. Ну так, обтекаемо, обтекаемо. Добра. Значыць, з'явілася вельмі шмат людзей, якія пачалі цікавіцца беларускай мовай на хвалі вось гэтай палітыкі. А усялякія масавыя шэсці, усялякі масавы палітычны варушняк, ён заўсёды звязаны менавіта з левымі ідэалогіямі чамусьці, блядь. Ну, вядома чаму, але вось трэш смэш, ён просто ідэальна ўпісаўся ў гэтую карціну. Ён спачатку быў левым расійскамоўным блогерам, які там здымаў свой навучпок пра тое, колькі гендераў насамрэч існуе і як важна ў людзей зброю атабраць, каб яны адзін аднога не перастралялі. Ён пераключыўся на беларускамоўны кантэнт таксама і цяпер распавядае тыя ж самыя свае левацкія тэйкі ебанутыя, тыпу навуковыя, ўжо на чыста беларускамоўную аўдыторыю, якая будзе цікавіцца якімі-небудзь біялагічнымі пытаннямі, ну, пытаннямі чыста такімі навуковымі, патрапіць на кантэнт трэш смэша і будзе ўспрымаць гэта вось як ісціну ў апошняй інстанцыі. А улічваючы тое, якую таксычнасць вакол сябе стварыла расійская мова, для пэўнай групы людзей гэты кантэнт, ён будзе ў прынцыпе адзіным кантэнтам, праз які яны будуць даведвацца там пра біялогію, пра там розніцы паміж жанчынай і мужчынай, пра расавыя адрозненні, пра не ведаю што заўгодна. Просто вось, просто у чым праблема асноўная? Зноў ж такі, біялогія — гэта дысцыпліна, якая найбольш датычыць паўсядзённага жыцця. У цябе ў паўсядзённым жыцці нейкія пытанні ўзнікаюць пра сваю прыроду, пра прыроду людзей навокал, чаму яны так ці іначай сябе паводзяць, чаму яны прымаюць тыя ці іншыя рашэнні. І тут прыходзіцца цікавіцца біялогіяй, каб нейкія глыбінныя механізмы разумець. І тут прыходзіць такі трэш-смэш, пачынае табе заганяць, што насамрэч, блядь, вось мільярд гендераў, што пол, гендер і сексуальная арыентацыя — гэта розныя рэчы, што пол — гэта не бінарная катэгорыя, што існуе там больш чым два пола, і што гэта такі зараз навуковы мейнстрым, хаця навука, яна звычайна хутчэй стараецца не падымаць у прынцыпе такія тэмы, таму што гэта чревато. І у такіх умовах узнікае патрэба, каб з'явіўся нейкі чалавек, які патлумачыць хаця б з іншага боку тое ж самае, просто праставіць нейкі іншы пункт гледжання, іншае меркаванне сваё. Вось і я просто вырашыў даць людзям такую альтэрнатыву у выглядзе свайго кантэнту. Любопытно, то есть белорусская биология, да? У вас общая сфера с трэш-смэшем. Ну так, а яшчэ мы абодва ебалі ягоную маму. Ну, бывает такое. Ну да. Так. Типа, просто еще задаюсь, вот, честно говоря, вопросом, ну, я знаю то, что он биолог по образованию, но в каком месте у него вообще контент про биологию? Ну, пра адукацыю там забаўна, таму што у яго адукацыя у педагагічным універсітэце. Да, я слышал. Па спецыяльнасці, блядь, настаўнік біялогіі і геаграфіі. Таму як бы вось калі заходзіць гаворка пра адукацыю трэш-смэша, то яму лепей не выпячваць гэтую хуйню. Гэта сорамна павінна быць. Кантэнт, ну, яго так, ёсць біялагічна, ён зараз хутчэй за ўсё сеў на нейкія гранты наогул, таму што бачна, што кантэнт робіцца з якасцю, то бок, ну, ён заўсёды рабіў якасны кантэнт, у яго там монтаж быў, акторы, блядь, касплей. Панчин. Панчин, так. Пятисотых лавіў там паўсюль і пракатваў іх на сваёй елдзе. Так. А зараз я Ну да, сумняюся, вообще- што ў яго ў замежжы, ён жа таксама з'ехаў, по-моему, што ў яго ёсць шмат сродкаў, што ён зарабляе на сваёй аўдыторыі, хутчэй за ўсё яму далі нейкі грант на развіццё беларускай культуры, і ён гэтым Ніхера. займаецца. То бок ён там чытае перыядычна ўсялякія, ну, карацей, ролікі робіць пра будову клеткі, там пра не ведаю, пра расліны, але разам з тым ён на свой інстаграм, напрыклад, закідвае хуйню, вось як я апісаў пра гендары, пра тое, што трэба дурдамы зачыняць, таму што гэта рэпрэсуе псіхічна хворых людзей. Ну, самыя розныя такія рэчы, якія просто сведчаць аб тым, што ён сам немножко ёбнуты. Вось, але ў прынцыпе гэта Ну, разумеюць усе людзі, якія сочаць за трэш-смэшам. Не знаю, по-моему, блядь, здоровый абсолютно человек, типа, одевается в какие-то костюмы и 3 часа кривляется на камеру. Типа, Ну а ты там бачыў Джокера ягоны касплей на изображает, типа. Джокера? Да. Ну і ты гатовы паўтарыць тыя ж самыя словы зараз? Прекрасный человек. А вообще не иронично, типа, я его буквально смотрел. Типа, был короткий промежуток времени, когда я был Я так реально само. его зрителем. Ну, это, типа, в году в 13-14, когда он, типа, там что-то про Стерлигова, потом, ну, частично про Савельева, я помню, тоже застал Мгм. Его эту линию срача. Потому что, вот слушай, вот ты как биолог вообще, ты можешь вообще пояснить, а кто по итогу прав-то, Савельев или Трэш Смэш? Там что-то про шизофрению у них, по-моему, срач был. Не, у іх быў нейкі срач пра Или про аўтызм. Про аутизм. Але Да. походу там, ну, наколькі я памятаю, пра аўтызм там Трэш Смэш меў рацыю. Ну, таму што Савельеў, ён сапраўды ёбнуты, то бок калі ў нас такі крытэрый ацэнкі, калі у нас такі крытэрый, як бы, як гэта сказаць, калі у нас такі стандарт, як Савельеў, то Трэш Смэш, канешне, на ягоным фоне будзе выглядаць добра. І там ягоныя ролікі по Савельеву, там было два ролікі, по-моему, а потым яшчэ пра аўтызм трэці, то збольшага там можна было шмат з чым пагадзіцца, таму што, ну, Савельеў, ён не верыць у генетыку, ён лічыць, што гены, яны ніхуя не вызначаюць, што калі чалавек развіваецца і ягоныя мазгі развіваюцца, то гэта ўсё асноўваецца на механічных узаемадзеяннях, а генетыка Да, вот, гэта например, ўсё. был умный Эйнштейн. А почему мы ничего не знаем про сына Эйнштейна? А? Так, гэта ахуенны тэйк ад саўковага підараса тыпу Савельева, які ўсё жыццё вучыўся ва універсітэце, што генетыка — гэта буржуазная лженаука. Ой, ну, уласна кажучы, адсюль і вырастаюць такія вялікія акадэмікі, як Савельеў, як Рыбнікаў і іжы з імі. Ну, кстати, да. На самом деле, вот это вот совковый базис, он вообще на самом деле везде свои корни распустил. Потому что вот типа Савельев, он же, ну, такое вот лицо такого вот типа правого научного комьюнити, Мгм. ну, типа такого. И вот, ну, типа смотришь, что вот биология. И даже вот в этой биологии как раз все эти генетические приколы из совка. И, к примеру, смотришь на экономику, на всех этих типа правых, базированных российских там экономистов, кто там действительно шарит за рынок, там какой-нибудь Егор Гайдар, блядь, который там типа полжизни дрочил Маркса и, блядь, учил эту марксистскую теорию, ёптить, распределения этой самой добавочной стоимости. И как бы, и вот реально, куда ни глянь, типа, все те правые, типа россиянские, нашего вообще постсовкового пространства, они же, ну, они нихуя от совков не отличаются, типа, блядь. Это вообще какая-то гнилая почва. И хер пойми, откуда чему браться, если настолько все обосрано в академической среде. Так, гэта у значнай ступені працяг таго трэнду на тое, што так званыя грамадзянскія нацыяналісты з цягам часу проста праяўляюцца як закаранелыя саўкі. То бок, ну, тэрмін беласаўкі, ён узнік не проста так. І гэта ў значнай ступені аб'ядноўвае ўсіх расейцаў. Тут няма нічога дзіўнага, у іх там за белую расу, за Сталіна гэта нармальна абсалютна. Там же, ну, той же самы Савельеў, ён з'яўляўся на Тупічку Гобліна, але Тупічок Гобліна — гэта перадача, якая аб'яднала ў прынцыпе увесь навукова-папулярны варушняк гэты расійскі. Там у яго быў нават Панчын, нахуй, блядь, і Драбышэўскі ў яго быў, і Савельеў, і ўсе прыходзілі, распавядалі, блядь, сваю хуйню у кантэксце тыпу таго, што гэта канал пра савок, каб маладым расейцам, зумерам распавядаць, як Сталін правільна біў вашых дзядоў рамнём па задніцы. Нікога гэта не хвалявала. І па сутнасці я, дарэчы, бачыў, недзе такі відос на Ютубе ляжыць пра Z навучпоп расійскі. То бок калі глыбей трошачкі капнуць у гэтую тусоўку, там шмат чаго цікавага можна знайсці. Там, ну, мала таго, што Савасеяў, гэты матэматык ебануты, які мала таго, што спачатку распавядаў там пра крэацыянізм, пра гамеапатыю, што гэта ўсё вельмі навуковыя тэорыі, дык потым яшчэ і зэднуўся. Ну, ён у прынцыпе савок. Акрамя таго, там жа была гісторыя гэтая з гісторыкам, які сваёй дзяўчыне адрубіў рукі і хацеў іх у мойцы схаваць у Піцеры, калі памятаеш. А, это Наполеоніст. Соколов. Соколов, вось. І пра яго тады яшчэ Драбышэўскі таксама напісаў, што вось мы не ведаем усіх дэталяў, всей правды мы не знаем, давайте пачакаем, не будем гнать на прафесара. А потым, блядь, апынулася, што гэта чалавек, які, блядь, просто здзекваўся над усімі людзьмі навокал, просто маньяк, блядь, машина. Тым жа часам вось такія людзі, як Драбышэўскі, за яго заступаліся, а потым зноў ж такі Драбышэўскі зэднуўся. Хто не ведаў, Драбышэўскі вось антраполаг, вось гэты ахуительны, які распавядаў пра мазгі, ён, дарэчы, таксама левак ёбаны, ён зэднуўся. Вось, то бок ён таксама за наших мальчиков, за победу. Ну, я помню, у них был с Ежи Сарматом срач у Дробышевского. А-ля ты кого нахуй левым назвал? И вообще не левый, ты, блядь, сам левый, типа, ты чё, охуел? Вот, ну, Дробышевский, он там сам искренне верит и отрицает все свои левые взгляды. И считает, что вот это настоящий научный мейнстрим, то, чего он придерживается. Ну, магчыма, я не антраполаг, я не ведаю, які ў іх там месседжы найбольш распаўсюджаныя. Просто з таго, што я чуў ад Драбышэўскага, гэта заўсёды было гэта, ведаеш, вось калі чалавек настолькі ідыёт, што ён не разумее сваю палітычную ангажаванасць і лічыць, што ён просто выказвае навуковы мейнстрым. Гэта вось як Трэш Смэш. Ён не разумее насамрэч, што ён толкае левую павестку, ён упэўнены, што робіць навукова-папулярны кантэнт, пазнавальны для людзей, каб яны зразумелі, што такое навука. Гэта найгоршае, таму што гэтыя людзі здольныя зрабіць хуйню, запусціць якую-небудзь дэзінфу, нават самі аб тым не ведаючы. Просто таму, што яны абмежаваныя, у іх шоры стаяць. Да, вот ты по этому поводу вообще как сам считаешь, нужно ли вообще весь научпоп принципиально слать нахуй из-за вот таких вот возможностей? Залежыць насамрэч, таму што, ну, залежыць просто ад таго, што мы лічым навучпопам, правильно? Ёсць, не ведаю, навучпоп. Вось мне, напрыклад, падабаюцца стрымы Аліпова. Ведаеш, хто такі Аліпаў? А, ну конечно, да. Вось Владимир Аліпаў, ну, прынамсі ранейшыя стрымы мне ягоныя падабаліся, калі ён быў яшчэ ў ніжнім інтэрнэце. Зараз то ён там, блядь, ходзіць па нейкіх падкастах да спартсменаў ебаных, у Рашку вярнуўся з ЗША, ну, мазгоў хапіла чалавеку. Ну, в США хлеб невкусный, бля, ты не понимаешь. Так, і на машыне трэба пастаянна перамяшчацца. Да, пиздец. Гэта вось як жыць у канцлягеры насамрэч, таму ён вырашыў, вось наш мальчик вернулся домой. Мне падабаліся ягоныя стрымы ранейшыя, таму што ось, на мой погляд, што рабіла ўвесь гэты навучпоп кантэнт калавым, гэта неверагодная высакамернасць. Погляд вось гэты зверху ўніз, быццам бы ты вось даведаўся пра нейкую ісціну, пры тым, што ты Трэш Смэш, блядь, настаўнік з адукацыі Беларусі. І ты вось ідзеш у інтэрнэт несці святло людзям, распавядаць ім, як насамрэч выглядае свет. А на мой погляд, добры навучпоп, ён павінен хутчэй людзей схіляць да таго, каб яны самі чымсьці цікавіліся, самі задавалі пытанні, самі разбіраліся ў тэмах. То бок трэба не даваць людзям рыбку, трэба даваць людзям спачатку нахуй сесці, а потым даваць База. ім вуду ў рукі, каб яны ішлі і лавілі рыбу сабе самі. А калі яны на гэтае не здольныя, вось зноў ж такі моя галоўная прэтэнзія, адна з галоўных прэтэнзіяў да навучпопу: калі людзі не здольныя карыстацца вудой, то колькі ты ім не тлумач, блядь, гэтую хуйню, колькі ім не паказвай, колькі ім просто не садзіся на вушы, яны будуць жыць так, як ім падабаецца, без рыбы, блядь. Яны лепей будуць жраць хлеб усё жыццё, чым навучыцца лавіць рыбу і яе смажыць на патэльні, на алеі. І тое ж самае з навучпопам. Ёсць просто катэгорыя людзей, якая інтэлектам, ну, не дарасла. Так. Вось. Да, якой, якой бессэнсоўна тлумачыць там пра неўрабіялогію, пра Хайдэгера, пра што заўгодна, любую тэму. Просто ёсць людзі вось ніжэй там 84 IQ больш-менш, якія не здольны ўспрымаць інтэлектуальны контент, але яны пры гэтым нейкім чынам яго глядзяць усё роўна і потым, блядь, і потым пачынаюць гэтыя ідэі распаўсюджваць вось на сваім нізкаінтэлектуальным узроўні. То бок калі чалавек без разумення таго, як працуе навука, пачынае глядзець навучпоп і потым хадзіць усім сваім сябрам распавядаць, што яны быдла, блядь, а ён інтэлектуал, таму што ён паглядзеў лекцыю Панчына пра гамеапатыю, вось тут пачынаецца страх, таму што ў гэтых людзей неіранічна ўзнікае адчуванне, што яны зразумелі нешта. А любы чалавек, які займаецца навукай, нават у сваёй вобласці, калі яго спытаеш якое-нибудь сур'ёзнае пытанне перад ім паставіш, ён скажа ў першую чаргу табе, што ён ніхуя не ведае, таму што ён правёў ужо столькі эксперыментаў над гэтай хуйнёй, і гэта ўсё ў адну нейкую карціну ну ніяк не складаецца. Гэта занадта, асабліва ў біялогіі, занадта складаныя сістэмы. Чалавек нават адзін сам па сабе вельмі складаны, і магчыма, мы нават ніколі не даведаемся, як канкрэтна зладжаныя механізмы унутры нашых мазгоў. Гэта разуменне, да якога прыходзіць спецыяліст, а дылетант, ён прыходзіць да разумення, што ён нешта зразумеў і цяпер будзе іншых вучыць жыццю. Ну і вось гэта страшна, асабліва ў дэмакратычным свеце, дзе людзі маюць права голасу, нешта вырашаюць там. Гэта просто страшно. Мгм. Ну да, в принципе, известный факт, то, что чем человек профессиональнее, тем ему менее стыдно признаться, что, ну, он, откровенно говоря, ничего не знает. Ну, в принципе, у Алипова был пример, то, что вот как у первокурсника спросят, что такое тестостерон, он там целую лекцию готов прочитать. Если спросить уже у человека, действительно разбирающего, ну, он просто скажет: «Ну, бля, иди нахуй. Типа, я ничего не знаю, что вообще тестостерон делает». Ну и вообще, в принципе, биология, она чем вообще уникальна, почему она вообще притягивает свое внимание, то, что она, в принципе, так связана с нашей повседневной жизнью, какие там БАДы жрать, какие БАДы не жрать, стоит ли вообще как-то всеми этими биохакингами экспериментировать, на фоне чего и появилась вся эта бота-хуета со всеми этими Сурдинами, блядь, я не помню, какие там все имена, ну там в том числе Алипов, со всеми этими подкастами шизанутыми, сколько там грамм цинка надо в день жрать. И, ну, просто, ну, невольно как бы со всей этой шизой просто, ну, приходишь к выводу о том, что если ты не способен полностью погрузиться во всю эту нутрициологию, все эти калькулирования протеинов, то лучше просто, блядь, ну, кушать, ну, какую-нибудь максимально просто примитивную пищу, блядь. Просто, ну, минимум там мяса, блядь, минимум там какой-нибудь крупы, еще чего-то. И это ко всем сферам биологии также. Это такой вот антибиохакинг, наоборот, максимально примитивизировать свою жизнь, чтобы, ну, максимально. Важно отметить, что примитивизировать — это не значит приобщать какой-то нашей постсовковой, блядь, этой СНГоидной нищете, а именно каким-то нормальным Хлеб с маслом, макароны. Ну да, С солью. Ну, а чем пиндосы лучше, спрашивают, тоже свои mac and cheese обожрутся, блядь, с молочными коктейлями. Суки, блядь, жирные. Так, ну, лепей кушать mac and cheese, чем mac and salt. Может быть. Ну, не все себе могут cheese позволить, поверь мне. Дамы и господа, в принципе, чат, ёптить, активничайте. Что там интересно, интересуйтесь, спрашивайте, задавайтесь. Вот у меня тут спрашивают, а я отчасти это пересказал, а Владимир Сурдин гений? Владимир Сурдин, я, на жаль, не ведаю, кто гэта. Ну, вот тоже кто-то из тусовки бота хуеты. По-моему, тот старый седой. Я не шару, прабачце. А, ну ладно. Ну, типа такие вот россиянские модные, всеми известные подкасты, там, где, ну, просто всякие деды-пердеды там рассказывают про то, сколько там магния надо жрать, блядь, после обеда. Не, я такі Вот. кантэнт стараюся абыходзіць. Я просто бачу прыўюшку, і я адразу разумею, што гэты кантэнт не для мяне. То бок калі я бачу падкаст, дзе сядзяць нейкія барадатыя мужыкі з навушнікамі, вось тыпу як у цябе, толькі яны ім патрэбныя не для таго, каб слухаць суразмоўцу, таму што яны адзін насупраць другога сядзяць. Яны літаральна, блядь, уключаюць гэтыя навушнікі, каб слухаць сябе. Яны вось так да мікрафона прысланяюцца, пачынаюць шаптаць табе на вуха. Я разумею, што гэты кантэнт, ну, не ведаю, мабыць, для людзей, у якіх у дзяцінстве баці, блядь, не было под бокам, і ім хочацца, каб ім нейкі мужик хуйню ў галаву трансляваў. Я вось хацеў яшчэ дадаць да таго, што ты сказаў наконт харчавання таго ж самага, проста ежай. Часамі мне здаецца, праца папулярызатара навукі павінна складацца ў тым, каб людзей спускаць на зямлю. То бок каб людзей вось пазбаўляць гэтага звышінтэлектуалізму. То бок людзі спажываюць пастаянна шмат нейкай інфармацыі, нейкіх навуковых даных, нейкіх вось гэтых навуковых артыкулаў, удзельнічаеш у спрэчцы у інтэрнэце, табе кідаюць навуковы артыкул з нейкай інфой, і гэта тыпу ты раз'ёбаны. І людзі пачынаюць успрымаць гэтыя навуковыя артыкулы рэальна як нейкую надзейную крыніцу інфармацыі. А навуковы папулярызатар, які бачыць вялікую карціну таго, як гэтая галіна наогул працуе. Вось добры прыклад, скажем, з антыдэпрэсантамі. Вось ты спрачаешся з людзьмі наконт антыдэпрэсантаў і кажаш, што сучасныя даследаванні паказваюць агулам, што, ну, антыдэпрэсанты, яны не адрозніваюцца у сваёй працы ад плацэба, ну, у сваёй эфектыўнасці ад плацэба. І табе кажуць: «Вось глядзі, я знайшоў артыкул, тут зрабілі даследаванне на пацуках або на мышах, вось показалі, што антыдэпрэсанты працуюць». Ты раз'ёбаны, давай паказвай наступны артыкул, блядь. Хаця насамрэч трэба просто паглядзець на тое, як выглядае дыскурс у той ці іншай дысцыпліне. То бок чаму, напрыклад, важна, калі ты займаешься навукай, не проста чытаць нейкія сучасныя артыкулы, а важна яшчэ паглядзець на гісторыю, як гэтая дысцыпліна развівалася. Таму што вельмі верагодна, што некаторыя рэчы, якія людзі робяць сёння ўжо, яны раней рабіліся ўжо і пацвердзілася, што яны ніхуя не маюць ніякага сэнсу. Просто трэба ведаць, грубо кажучы, ну, кантэкст, у якім ты чытаеш даследаванні, якія ты чытаеш, выконваеш эксперыменты, якія ты выконваеш. І гэта патрабуе некаторай глыбіні, гэтым павінен займацца спецыяліст, каб людзям просто казаць: «Супакойцеся, выдохніце, блядь, не чытайце ўсю гэтую макулатуру, ніводзін чалавек нават у гэтай вузкай спецыялізаванай галіне не прачытаў усёй літаратуры, якая на гэтую тэму існуе. Просто попусціцеся, не заганяйцеся сябе, паспрабуйце пажыць нармальным чалавечым жыццём, паспрабуйце пакушаць простую чалавечую ежу, якую вам вашыя бацькі гатавалі, паспрабуйце наладзіць нармальныя чалавечыя стасункі з атачаючым вас грамадствам, і ўсё у вас будзе добра. Не трэба вам ніякага гліцыну, блядь, каб рабіцца інтэлектуалам, не трэба вам цынку, блядь, гэтага ежавіка грыбенчатага вам абсалютна не трэба. Просто займіцеся нейкімі такімі банальнымі простымі справамі». То бок навуковы папулярызатар, ён павінен просто рабіць такі крок назад для обывателя. Мгм. Да, действительно. А вот вообще касательно всей психофармакологии, вообще все препараты работают примерно как антидепрессанты или что-то рабочее существует? Ой, гэта вельмі цікавая тэма, таму што гэта просто пік, зараз назіраецца пік фактычна рэплікацыйнага крызісу у медыцыне. То бок звычайна прынята казаць, што псіхалогія якая-небудзь, сацыялогія — гэта навукі, у якіх там толькі 30% даследаванняў паўтарылася. Але ў медыцыне гэта сітуацыя выглядае не нашмат лепей. Гэта Вялікая праблема, што ў нас некаторыя лекі, пра якія мы нават не думалі, што яны могуць працаваць як плацэба, працуюць, ёпта, як плацэба. Ось нават які-небудзь парацэтамол. Парацэтамол да гэтай пары гэта лек, механізм дзеяння якога мы не ведаем дакладна, таму што ў нас ёсць даследаванні там на мышах, на сабаках, здаецца. Там механізм, по-моему, ён тэарэтычна заключаецца ў тым, што блакуецца фермент, які стварае малекулы, блин, по-моему, простагландыны, карацей, малекулы, якія могуць выклікаць галаўныя болі. І мы блакуем гэты фермент, по-моему, цыклааксігеназа, адпаведна, вось нашим парацэтамолам, і такім чынам мы блакуем гэтыя самыя болі. Але гэта толькі тэарэтычны канструкт, у нас няма даследаванняў, якія паказалі б, што у людзей сапраўды гэта так працуе. І з іншага боку, ёсць даследаванні, якія паказваюць, што эфект ад парацэтамолу, ён незначны ў параўнанні з плацэба. І гэта вялікая такая цёмная матэрыя сучаснай біямедыцыны — зразумець у прынцыпе, наколькі тыя лекі, якія мы прывыклі выкарыстоўваць у нашай клінічнай практыцы, працуюць так, як мы думаем, што яны працуюць, ці гэта не проста мы інтэрпрэтуем вынік клінічны так, каб у нас добра гэта выглядала ў падручніках для студэнтаў. Гэта вялікая праблема, таму што пазней апыняецца, што, ну, каля 50, а мабыць, і больш адсоткаў гэтых фармакалагічных даследаванняў, эксперыментаў клінічных, яны не паўтараюцца потым. Але гэта не азначае, што гэтыя фармацэўтычныя прэпараты не працуюць. Гэта проста азначае, што мы вельмі мала разумеем пра тое, як яны працуюць. І адначасова з тым ёсць усё ж такі прэпараты, пра якія, ну, не прыходзіцца сумнявацца, што яны сапраўды робяць тое, чаго мы ад іх хочам. Ну, не ведаю, калі чалавеку даць галаперыдолу, каб ён супакоіўся, то ён усё ж такі супакоіцца. Ось калі чалавеку даць пусціць па вене метамфетамін, то ён зробіцца залежным ад гэтага метамфетаміну і будзе праяўляць тыя сімптомы, якія мы прадказалі. То бок, ну так, канешне, просто гэта не датычыць вось усіх гэтых бадаў. Ой, калі пра бады гаворка, то там я упэўнены, што яны нават як плацэба не працуюць. Гэта трэба быць вельмі такім уразлівым чалавекам, вельмі, як гэта сказаць, восприимчивым да такой нейкай прапаганды, не ведаю, каб рэальна прымаць таблеткі нейкія і бачыць эфект. Ну, кстати, да. В принципе, я к этой мысли подвожу, то, что вообще у тебя, как у человека, может, как-то даже и связано с медициной, не появляется ли ощущение того, что, ну, как раз специально это все навязывается, пропагандируются все эти антидепрессанты, блядь, все эти ксаноксы, все эти БАДы, конечно, тут немного ни при чем, потому что БАДы вообще не влияют, но имеется в виду различная всякая эта психофармакология. Работает ли это вообще как, ну, как бы вот лишним не спиздануть, не знаю, как такой вот инструмент контроля населения, насколько эффективно? Так, не, я з радасцю паразганяю такія тэмы канспіралагічныя, але насамрэч гэта у некаторых момантах можа быць часткова праўдай. То бок, зноў ж такі, я не хачу ні на кога нарабіць паклёпу, клеветы, але часта можна сустрэць у тым жа сеціве якія-небудзь аккаунты ад псіхіятраў, якія актыўна працягваюць даводзіць, што антыдэпрэсанты працуюць. Хаця велізарная колькасць даследаванняў паказвае, што як мінімум ёсць пытанні. А там людзі менавіта на такім пазітыве, тыпу: «Эгей, ура, антыдэпрэсанты, нарэшце ў нас ёсць лекі, каб справіцца з гэтай страшнай хваробай». І ёсць адчуванне насамрэч, што некаторыя людзі, яны ў прынцыпе не разумеюць, што, ну, не ўсе хваробы лекуюцца таблеткай. Гэта вельмі зручны такі маркетынгавы лад мыслення, калі табе просто трэба распрацаваць прэпарат, потым хадзіць яго прадаваць. Ну, гэта просто. Ну вось у нас ёсць назва прэпарату, гэта, не ведаю, як якую-нибудь газіроўку прадаваць. А іншая справа, не, давай прывядзем аналогію з чымсьці яшчэ. Вось, скажем, хтосьці хоча набраць сабе мускулаў. І замест таго, каб хадзіць у зал на рэгулярнай аснове, ён пачынае хуярыць сабе стэроіды ебаныя ў мышцы. Вось. І людзям хочацца такой сапраўды магічнай таблеткі, якую можна прыняць, асабліва не парыцца, і вырашыць свае праблемы. Хаця ўжо на сённяшні момант ясна, што праблемы з дэпрэсіяй, яны вынікаюць не праз тое, што ў чалавека біяхімічныя нейкія дысбалансы ўзнікаюць у мазгах, а у тым, што ён уключаецца у нейкія паталагічныя патэрны паводзінныя. Ён стасуецца з хуёвымі людзьмі, ён прымае хуёвыя рашэнні, або ён не стасуецца, напрыклад, з людзьмі, сядзіць дома, кушае чыпсы. І у такіх умовах нельга просто даць чалавеку таблетку і спадзявацца на тое, што ягоны стан палепшыцца. Трэба яго выцягнуць з гэтага паталагічнага асяроддзя. Стыдно. Так, и больно. Секунду, мне тут донат прыйшоў. Стыдно и больно. Я яго Ни хрена зачитаю. себе. Там, Нас кип гости. Там не, там дальше пытанне да цябе, по-моему. Ни хрена себе. Тэкс. Абразо Агіле заданаціў 2 даляры, піша: «Пытанне госцю: яка в нього улюблена дійова особа в романі "Граф Монте Крісто"?» Ну, это тоже к вопросу психологического насилия, психологического геноцида, психологического, блядь, еще чего-то. Даже без применения фармакологии. Я проверял по датам, вот уже последний месяц каждый мой стрим, ну, буквально каждый мой стрим спотыкается о прослушивании аудиокниги «Граф Монте-Кристо» на украинском. Потому что, понимаешь, там такая история, что мне его сначала заказали, типа, ну, какие-то смешные цифры, 30 минут. Ну, я как-то так, блядь, ну, немного на похуях, а что-то всем так зашло. Все начали продлевать, продлевать, продлевать. Просто дохуище часов было заказано. Потом какие-то меценаты приходили, скипали. Опять продолжали, скипали. Но сейчас я уже рекордно близок к тому, чтобы добить, блядь, его. Но я нихуя не помню. Я чувствую себя Владом Савельевым. Типа, когда он в GTA San Andreas играл, типа там. Только в конце понял, что CJ и Карл Джонсон — это один и тот же человек, типа. Кто там кто вообще? Ну, типа, не знаю. Может, потому что мне повезло там пожить в Беларуси. Я белорусский я нормально воспринимаю. Ну, прям полностью, типа, 99,9 твоей речи я понимаю полностью. Украинский я понимаю процентов на 50, блядь. Не знаю, почему, как. Языки похожие вроде, но вообще украинский мне никак не идет. Типа, в целом, как бы, с украинской мовой прекрасно это тоже инструмент изнасилования моего мозга, последний уже, я хер знает сколько я стримлю, происходит, что мне постоянно заказывают уроки украинского языка, как правильно читать по-украински, как правильно писать по-украински. Мне, сука, просто от разных всяких женщин, которые голосом Да, женщин. Какой-то этой femdom mistress что-то рассказывают про то, как там какую букву Джой Сей произнести. по-украинску, блядь. Да, какие-то украинские детские считалочки, детские песенки украинские. Ну, видимо, я так понимаю, зрители начали считать, что я уже достаточно вырос на этом всем контенте, и я уже могу «Граф Монте-Кристо». Я не удивлюсь, если, в принципе, у меня контент придет к контенту Жмеля нынешнему, где ему, блядь, заказывают этот, прочитать Муму и написать изложение, блядь. Ебать. На 400 слов. Написать это сочинение, что-то там «Судьба русского крестьянина». Я ожидаю такого, типа, возвращения в школу. Мне будут, типа, давать домашку, вот на следующий стрим там выучи, блядь, Тараса Шевченко. И там напиши, блядь, эссе про то, как Тарас Шевченко свою, блядь, родину любил. И будут украинизировать несчастного казахстанца, как бы, с его частичным согласием. Так, беларусы ў чаце, вы ведаеце, што рабіць. Давайте, я на вас спадзяюся. Вот. Ну, а любимый персонаж — граф Монте-Кристо, наверное, пускай сам граф Монте-Кристо, бля. Более того, мне даже заказывали фильмы по графу Монте-Кристо на аукционе. Но я что-то все равно, типа, я чувствую то, что все, типа, моя мозговая деятельность уже все, блядь, окончена. Типа, раньше я мог там, типа, просто, блядь, смотреть там по 5, по 7 фильмов подряд, блядь, читать сутками просто напролет. Просто, блядь, по 1000 страниц там херачить еще. Ну, а сейчас уже, типа, все, уже дожитие. Уже надо на какие-нибудь сериальчики подсаживаться. Может, на сериальчик отупею, буду уже аниме смотреть. И, может, до рэпа дойду, кто знает. Ну, блядь, не граф Монте-Кристо. Тем более художественная литература. Ну, это, сука, сложно. Это никогда не понимал прям-таки. Конечно, у меня даже до сих пор картинка рисуется, когда я читаю что-то или, может, слушаю аудиокнигу. Но как-то прям влиться, как-то прям вот, знаешь, как когда в детстве читаешь, как-то так именно переживать за персонажей, с кем-то себя ассоциировать. Этого, понятное дело, даже там в сотой доле нету, блядь. Типа, вспоминаю вообще все такие опыты, я помню, типа, я маленький, когда какого-нибудь там Чехова читал, блядь. Или вот с чего я вообще усывался, это с этой книжки «Дядюшкин сон», блядь, этого Достоевского. То, что я мог прям пиздец ржать нахуй с книги. Я просто читал, ах, блядь, как маргинал, когда ему какой-нибудь анекдот, блядь, заказали. Просто, блядь, ой, ебать. И при этом я мог также и плакать на книгах. Типа, я помню, я когда «Отверженных» прочитал, когда мне было, типа, лет 12, я реально, я прям заплакал, я думал, вот, сука, вот охуевший этот пидор Виктор Гюго, типа, вот, прекрасный же был этот Жан Вальжан, зачем его было убивать, типа, блядь, за что? Просто, господи, я слезами обливался просто. А сейчас я вот понимаю то, что, ну все, блядь, уже потрачено, уже просрано, все, блядь. Теперь только аниме. Как бы. Так. Ну, з майго досведу з мастацкай літаратурай заўсёды так, што яна павінна патрапіць у нейкі канкрэтны момант твайго жыцця, каб ты вось сеў і адразу прачытаў залпам. Іначай вось проста з кандачка, калі ты ведаеш, вось ведаеш, раней былі папулярныя гэтыя ў інтэрнэце, у кантакціку спіс літаратуры для інтэлектуала, вось прачытай гэтыя кнігі, ты будзеш даваць на ратан там любому свайму апаненту ў дыскусіі. Вось у такім фармаце літаратуры цікавіцца сапраўды складана. Гэта трэба, каб у цябе быў нейкі перыяд у жыцці, і вось пад гэты перыяд табе зайшла нейкая канкрэтная кніжка. Вось у мяне так было, калі я апынуўся ў Польшчы, мне прыйшлося разбірацца з нейкай неверагоднай колькасцю бюракратыі, каб тут легалізавацца. І я ў гэты момант пачаў слухаць аўдыокнігу Кафкі «Працэс». І гэта просто ўсё пераплялося і, блядь, я слухаў гэту кніжку, мне здохнуць хацелася, потому что гэта настолькі жиза, настолькі прамарыгаць цягне ад усёй гэтай дакументальнай дзейнасці. Вось, але пры гэтым жыццёва. Это правда, это правда. С таких пабликов помню этот «Маргинальная философия», которые эти в формате постов оформляли рекомендации маргинала, что почитать. Там рекомендации уже Сармата. Пра фільмы таксама. Спіс фільмаў, каб зрабіцца такім же, як маргінал. Да, хочу быть как маргинал, как говорится. Вот. Ну, есть такой. Вот тут, короче, вопрос, ну, я так понимаю, белорусским. Я вот сейчас не уверен, что правильно прочитаю. Так. Ці могуць ноотропічныя сродкі выправіць упартасць у старэчым узросце? Калі так, то якія сродкі дапамагаюць? Выправіць што? Упартасць. А, упартасць. Упартасць. Гэта, карацей, чал пытае, ці можно ли, короче, упертость лечить у стариков. Шчыра кажучы, не ведаю, прабачце, я ў геранталогіі. По-моему, не какой-то моцны сратый гулец. машинный перевод просто. Да, магчыма, гэта ты усраты машынны пераклад. Не, это Ягдаст. Это наш. А так вообще ноотропы, они пашут, не пашут ли? Это такой же прогрев, как антидепрессанты. Ну, я ўжо сказаў, так, гэта хуйня ўся. Гэта прычым, ну, яшчэ адзін месседж, які трэба засвоіць людзям, якія хочуць неяк апрувнуць сваё цело, это што у кожнага чалавека ёсць нейкі генетычны патэнцыял, ёсць нейкі дыяпазон, які закладзены ў вас у генах, і вышэй яго вы ніколі не аскокнеце. І калі вы хочаце рэальна развівацца, што ў інтэлектуальным сэнсе, што ў фізычным, то лепей гэта проста рабіць як мага раней. Вось хочаце вы займацца навукай, пачынаеце штосьці чытаць самага ранняга дзяцінства. Гэта калі ў прынцыпе у вас ёсць здольнасць, таму што я ведаю шмат людзей па школе, напрыклад, калі я вучыўся, я просто ў алімпіядах усялякіх удзельнічаў, і я вельмі шмат часу думаў, што мае аднакласнікі, яны просто леняцца, што яны леняцца і яны не ўдзельнічаюць у алімпіядах, а алімпіяды — гэта ж круто, яны даюць плюшкі ўсялякія, можна ва універсітэт паступіць. Я, дарэчы, вучыўся 3 гады ў беларускім універсітэце, таму перыядычна якія-небудзь байкі адтуль таксама распавядаю, каб пазабаўляць народ. А напрыклад, пра тое, як я з тараканамі жыў 3 гады. Вось. І пра што гэта? П-п-п-п-п. Блять, Ну, я про збіўся работу з думкі. мозга. Так, што я думаў, што яны просто леняцца і не хочуць або не разумеюць, што гэта так круто, што вось ты удзельнічаеш у алімпіядах і табе даюць за гэта магчымасці, даюць за гэта нават грошы. А потым я зразумеў, што ёсць людзі, якія не здольныя, ну, на ўзроўню нейкага матэрыяльнага субстрату для таго, каб апрацаваць тую ці іншую канцэпцыю, каб запомніць нешта, трымаць у галаве. Або класычны прыклад: я калі нават ва універсітэт паступіў, у нас на занятках па хіміі вельмі шмат часу трэба было прысвяціць усялякім прасторным такім пытанням, там энанцыамеры усялякія. Так, карацей, калі ў цябе ёсць на дошцы намаляваная плоская малекула і табе трэба прыкінуць, як яна выглядае ў рэальнасці, то бок мадэльку такую ў галаве, і як яно будзе выглядаць, калі гэта, напрыклад, на 180 градусаў павярнуць або на 90. Ведаеце, хто, у каго чарчэнне было ў школе або у уніку, гэта заўсёды таксама такая задача з арыентацыяй у 3D прасторы, каб штосьці павярнуць і зразумець, як яно будзе выглядаць. І ёсць людзі, асабліва у жанчын з гэтым праблема, якія просто не могуць засвоіць такі матэрыял, ім трэба рэальна сядзець, і яны рана ці позна здаюцца, таму што яны не могуць фізычна, і яны пачынаюць зубрыць. Яны спадзяюцца на тое, што на экзамене ім патрапіцца нешта такое, з чым яны ўжо спатыкаліся, дакладна адзін у адзін. Іначай яны не здольныя да вырашэння. І вось што такое інтэлект у прынцыпе? Гэта здольнасць да вырашэння задачаў, з якімі ты раней не сустракаўся. То бок просто на аснове свайго досведу ты гатовы вырашыць новую задачу нейкую. А некаторыя людзі так не могуць. Некаторым людзям трэба прыйсці, паказаць дакладна метадычку: вось возьми яе, прачытай і зрабі ўсё, як тут напісана ў інструкцыі, іначай гэта безнадзейна. Ёсць людзі, якія і па інструкцыі ніхуя не могуць зрабіць, але гэта ўжо асобная катэгорыя. Есть такое. Ну, действительно, как бы тест IQ, они же тоже примерно такой же херне построены. То, что вот там какая-то последовательность, там дополни ее, какой-то вот кубик так выглядит так с одной стороны, как он выглядит с другой стороны. Есть такое, да. Зачастую людям трудно как-то в объемном пространстве ориентироваться. Ну и, в принципе, из этого вырастают всякие, ну, Даже вот со школы вспоминаю, что там всякие эти правила буравчиков, всякие эти правила левой руки, когда тебе надо реально просто задрачивать с какими-то вот такими вот мнемологическими приколами. Хотя, ну, по сути, можно просто запомнить, что одна стрелочка туда, другая вокруг нее, одна сюда, другая туда, третья туда. И, блять. Ну, как правило, людишки, ну, изображу папича. Людишки запоминают только так, блядь. Сратые. Типа вот ты про Олимпиаду тоже, на самом деле, жизненную херню прогнал. Потому что вот я помню, я когда был в шкилке, типа, меня тоже постоянно таскали, но по всякой гуманитарной хуйне, потому что, ну, я долбоебля. Вот, типа там русский, там история, литература, что-то еще. И я постоянно себя таким самозванцем, типа, чувствовал. Потому что, ну, там, ну, сам понимаешь, какие составы, потому что, ну, обычно, типа, брали меня и кучу там каких-то девочек. И там я писал, там, почти что один там пацан среди там кучи девочек. Ну, а пацаны, которые там реально были, у них, типа, просто огромные эти талмуды всяких конспектов, которые это, и просто их зубрили, типа. И вот я думал то, что я, типа, просто мудак, пиздобол, типа, краснобай, который просто ко всяким наивным старушкам слишком сильно в доверие втерся, и которые из-за этого его везде таскают, просто за счет того, что там присосался, подлизался и так далее. Но по итогу, типа, просто беседую с тамошними бабами, кринжово вспоминать, но даже пытаюсь флиртовать с ними, ёптить. Ну, ой, блядь. Ну, типа, как правило, никто вообще нихуя не знает. Ну, типа, люди в среднем, типа, даже в литературных каких-то произведениях начинают ориентироваться только когда, ну, реально, блядь, конспект сделают. Реально там запишут, кто там главный герой. То, что вот, блядь, граф Монте-Кристо, Мерседес, еще кто-то там. И вот из-за чего, в принципе, есть всякая культура, какие-то там стикеры лепить, какие-то что-то там подчеркивать, что-то там этим фломастером рисовать. Но обычно этим бабы занимаются, понятное дело, блядь, у мужчины просто не найдется такого, Так, такого количества. Текстовылучальники. Да, ну, господи. Типа, я помню, даже когда, типа, книги с библиотеки берешь, типа, сука, это ж такой бред. Там вплоть до того, что, типа, даже на этих, ну, типа, на страницах просто сразу конспект пишут, потому что, ой, блядь, вдруг я забуду, вдруг я, сука, забуду, ой-ой-ой-ой-ой-ой. И самое смешное было, помню, когда я еще мелкий эту божественную комедию брал, и там кто-то просто этим количество этих строчек в строфе считал. Ну, типа, там строфу по 3 строчки. А он, типа, их реально отдельно выделял, записывал 3, еще 3, еще 3, еще 3, еще. Ну, как бы, это, в принципе, как степень взросления мужчины. То есть, чем больше ты соглашаешься с папичем, тем ты становишься взрослее. И пока что я со всеми тирадами папича про людишек, блядь. Я согласен, я понимаю, он же прав во всем буквально, блядь. Людишки пиздец тупые. Так, часто гэта так і ёсць. Тут пытанне поступило вось, если вы такие умные, чё вы тогда такие бедные? Вось я вывел на экран картинку, попрошу больше таких пытанняў не задавать мне. А чё, у тебя денег много или чё? Ну, так, Ты я... типа как этот? Я как Александр Ладан, у которого обложка на стриме была с этим его счетом. Ой, ебать, блядь. Так, это я Александр Ладан. А гэта моя шейхи. Не, ну, кстати, у тебя сумма, по-моему, больше, чем у Александра Ладана, блядь. Ну, реально, ну, объективно смешные деньги. Что-то типа 100 тысяч рублей или 150 тысяч рублей. Ну, типа, ну, серьезно, блядь. Так, рублей, это уже гучыць смешно. Ну, как бы да. Нормально. Это тебе донат или это... Я так понимаю, донат? Донат. Нихуя себе. Я сам прихуел. Это когда тебе так прилетело? Да, вось на днях, літаральна. Просто, разумееш, мяне перыядычна пытаюць, чаму, напрыклад, я вырашыў рабіць кантэнт не па-расейску, чаму па-беларуску. Ты ж адмаўляешся ад велізарнай колькасці аўдыторыі, ад вялікага анляйну. Але я кожны раз нагадваю людзям, што існуюць проста рыначныя механізмы. Ёсць нішы, якія можна заняць вось у інтэрнэце расійскім. Нішы ўсе ўжо даўно занятыя, блядь. Больш за тое, нішы ў гэтых робіцца менш, таму што, ну, у Расіі адключаецца інтэрнэт, там больш нельга сказаць некаторыя рэчы. То бок дыскурс бяднее. Усё менш і менш з'яўляецца магчымасцю заляцець у такі інтэрнэт. То бок нават уся гэтая генерацыя нейкіх маладых стрымераў у Расіі, там які-небудзь Скабар, не ведаю, Ладан той же самы, хто там яшчэ, я больш нікога, здаецца, і не ведаю, ну, з такіх менавіта маладых. І ніводзін з іх не збірае аўдыторыю, як які-небудзь Маргінал свайго часу, па некалькі тысяч чалавек. Гэта ўсё, ну, максімум там, ну, на самых вялікіх стрымах там да 1000 даходзіць, да 1,5, і ўсё. А звычайна гэта пара соцень чалавек. Пры тым, што, здавалася б, расійскамоўнае насельніцтва на планеце недзе там колькі там, 200 мільёнаў чалавек. Але ўсё роўна ніхто гэтую хуйню не глядзіць, і тым больш ужо ніхто не данаціць. То бок, ну, людзям падабаецца глядзець на прыклады Скабра там, які сапраўды узляцеў, у яго атрымалася. Але калі ты зойдзеш на Twitch, на YouTube, у секцыю расійскамоўных стрымоў, там людзі будуць сядзець з онлайнам 0 чалавек. І нашмат прасцей у гэтай сітуацыі, калі ты ўжо знаходзішся ў беларускім кантэксце, калі ўжо ведаеш беларускую мову, просто пачаць рабіць кантэнт па-беларуску. І знойдзецца група людзей, часта гэта замежнікі, беларусы, якія выехалі ў эміграцыю, у якіх ёсць грошы, і яны пры гэтым прынцыпова хочуць глядзець кантэнт менавіта па-беларуску. Яны гатовыя, блядь, за яго плаціць. Что самое, блядь, Слушай. дзіўнае, але гэта сапраўды так. Ну да, в этом даже может есть такой типа особый элемент преданности, потому что когда ты видишь то, что, ну, вот он по-белорусски говорит, ну, это просто это свой человек, типа. За своих людей надо держаться, и ни в коем случае нельзя допустить, чтобы свой человек внезапно куда-то съебался из инфополя. Поэтому поддержать его любыми правдами и неправдами. Слушай, да, типа я вспоминаю, у меня был очень короткий период в карьере, когда я пытался в казахоязычный контент, ну, очень частично вкатиться, потому что мне какой-то добрый человек предложил сделать субтитры к моей лекции по-казахски. Ну, казахский я что-то себе даже докторизовал, потому что, ну, по сути, у меня какие-то базовые школьные знания казахского, ну, в принципе, есть. У меня акцент жесткий, блядь. У меня знание казахского слабое. Но, по сути, надрочившись, какие-то, в принципе, ну, философия — это один хер термины, они заимствованные. Как бы так вот, что-то там бе, ме, там, в принципе, можно было бы что-нибудь выдавить. Ну вот пока я все это мечтал, потом мне этот самый человек показал итоговый результат, блядь, ну, он просто через нейронку прогнал, нахуй. И да даже он не по тайм-кодам эти субтитры, а просто, ну, типа, ну, на 0000 просто весь текст лекции там показывается на весь экран, типа, огромный черный блок текста. Ну, я говорю, ну, Охуенно. Пиздец, спасибо, нахуй, дружище, помог, пиздец. Вот. И как-то мне так растворилась эта идея. Ну, хотя, по сути, потому что, ну, типа, у меня были знакомые, которые, ну, пилили какой-то казахоязычный контент, у них тоже похожие истории происходили, потому что им просто с нихера там огромную сумму, потому что вот, бля, ебать, наш человек. Ну, как бы и другая небольшая проблема, то что, ну, и у казахов как бы и аудитория чуть более специфичная, то что, ну, я не думаю, что им как-то очень сильно интересно про философию Хайдеггера. Им очень интересно про историю, определенно. Про историю Мгм. Пиздец интересно казахам. Там, может, какие-то политические моменты тоже очень интересны. Но про философию, про что-то гуманитарное я не думаю. Да даже если и было бы интересно, то я не читал почти ничего казахского, классического. Вот. Ну так, в принципе. Чё? Пишут у чате: «Да разве ж это деньги? Дед зарабатывает 1000 евро за 40 часов прослушивания «Графа Монте-Кристо» по четвертой». Это заработанные деньги, блядь. Это честными кровью и потом, блядь. Потому что, ну, сука, очень часто любят дискредитировать. Вот, сука, стример, блядь. Вот, сука, бездельник сраный. Типа, пиздишь каким-то пиздобольством, деньги зарабатываешь. Ну, ребят, блядь. Ну, удачи там пиздеть по 4, по 5 часов, как бы без остановок. Удачи с этого «Граф Монте-Кристо» по-украински, блядь, слушать 500 часов, блядь. Нахуй. Потому что, ну, типа, я работал физическим трудом, блядь. У меня руки вот все в трудовых мозолях страшных, как бы. Я знаю, что такое физический У мяне труд. таксама, Знаю, але что я просто драчу, ну, неважно. А. Ну, тоже физический труд. Ну, так вот. Как бы. И объективно стримить тяжелее. Стримить тяжелее, блядь, чем вся вот эта вот хуйня. Тем более, чем Сур'ёзна? какая-то офисная Чым работа. Працаваць руками? Вось я таксама працаваў Мгм. Руками, я просто у труне відаў гэтую всю хуйню. Это просто немагчыма. Это ж... Я працаваў на складзе у Польшчы, у халадзільніку фактычна. Я ездзіў на такой хуйне, я не ведаю, як гэта назваць, такія, па-польску гэта называлася wózek. Тыпу, ну, хуйня, на якую ты кладзеш палету, і потым на гэтую палету просто грузіш кілаграмы прадукцыі. Мяса хуярыш, блядь, маложку усялякую. Гэта потым яшчэ трэба паўкладаць так спецыяльна, каб не развалілася нічога. І пры гэтым там ездзіш паміж гэтымі сцелажамі, паліцамі. Цяжка гэта, вось як там нават навучыцца трэба было паркавацца. Вось гэта як фактычна як вадзіць аўтамабіль, то бок табе трэба заехаць, блядь, задніцай спецыяльна, круціць гэты руль, блядь, і разумець, што вось у які бок ты паедзеш, калі руль выкруціш у такую ці іншую сторону. Гэта складана. І я вось папрацаваў там недзе месяц і з'ебаўся, таму што так жыць немагчыма. Я ўдзячны сваёй аўдыторыі, якая закідвае там по даляру, по два, гэта ўсё грошы, гэта ўсё вельмі важна. Да, правда. Правда. А, так, тут, короче, опять длинный вопрос по-белорусски. Сейчас я опять на ломаном зачитаю. Давай. Что тут спрашивают? У нас у Чехии продают онлайн ретатрутид. Гэта небяспечна. У майго сваяка перад дыябет. Як думаеш, пабочныя эфекты не такія страшныя, як на наступствы атлусцення? А продают что? Яшчэ раз. Онлайн ретатрутид. Не, я не шару за гэта. У прынцыпе, я не медык, то бок я не Аліпаў, які будзе вам цэлы стрым распавядаць, як вам вылечыць ваш прыш на задніцы. У мяне няма медыцынскай адукацыі, я вось чыста па Ретатрутид. мазгах. Я не ведаю, што гэта. Ну, вось. Не шару, не шару. Вось калі не шару, я просто адразу кажу аб гэтым. Так, а тут еще на меня пытаются быковать, то, что якобы я тут казахов мамбетами называю, еще чем-то. Ну, типа, чувак, блядь. Не иронично, ну, казахи пиздец умные. Там именно в какой-то истории, в каком-то еще, ну, и типа, блядь, похуч. Я думаю, ни ты, ни я не смогут как-то вспомнить свой род, откуда они произошли, в какую части там Монгольской империи они проживали, кто там чингизид, кто не чингизид, блядь, кто там откуда пришел, кто с кем намешан. Да зачастую, ну, среди зумеров, казахов даже они гаплогруппы там помнят, какие у каких родов. Я уверен, ты нихуя не знаешь про свое происхождение, похуй, блядь. Казахи в этом плане это, может, одна из самых таких вот шарящих за свое этническое происхождение наций. В этом плане я пиздец уважаю казахов. Так, я чуў, што у вас трэба ведаць да сёмага калена сваіх. Ну да, это называется шежіре, но понимаешь, типа я вот когда я был маленький, я вот в это реально типа, ну, я думал, то, что вот реально помнят типа эти данные, я типа из интереса восстанавливал свою эту родословную, но я только до пятого колена дотянулся, и типа я помню типа полные там паспортные данные, кто откуда, а потом я поговорил с товарищами казахами, так они же, блядь, хитрые, они только имена помнят, и только по мужской линии. Это, конечно, тоже, наверное, это заслуживает уважения, безусловно, но будто бы Ну, у славянаў когда ужо ты такой полностью культуры устраиваешь. няма. І гэта выглядае Да, гэта экзатычна, але разам з тым нібыта хацелася б, каб нашы еўрапейцы таксама ведалі сваю радаслоўную хаця б на прыблізна тым жа ўзроўні. Так. Ну да. Так вот, казах даже пишет, что вот, ну, была группа, жили, все знаю. А, ну, ебать, ну это нихуевый критерий, чувак. Похуй, блядь. Потому что, ну, это, во-первых, это реально практичное знание, то, что у тебя нулевая вероятность случайно свою троюродную сестру трахнуть, во-первых, а во-вторых, ну, в целом, типа, знать свое происхождение, знать вообще, По-моему, кто гэта ты. мінус. А, ну, кому как. Знать себя, это... Зная свое происхождение, ты знаешь себя, блядь. Типа, с чего мы стрим начали? Это, пожалуй, самое полезное знание. Это, ну, в сравнении с Хайдеггером, это просто, блядь, Хайдеггер просто с колен не встает и хуя изо рта не достает по сравнению с сознанием своего происхождения. Так, дарэчы, па мове яшчэ невялічкая такая рэмарка, чаму па-беларуску рабіць кантэнт лепей, чым па-казахску. Прынамсі мне так здаецца, што ў мяне вось у чаце, напрыклад, дохуя украінцаў пастаянна. Яны мяне разумеюць, яны мне данацяць, яны, ну, актыўнічаюць. Прытым шмат хто з іх піша па-расейску нават. Ну, мне на гэта похуй, у мяне палітыка досыць ліберальная па мовах на канале. Галоўнае, каб мяне разумелі, і гэтыя людзі, яны мяне, ну, уласна кажучы, разумеюць. І што дае табе трошкі шырэйшы ахват. Вось. А ў казахскай не ведаю, ёсць якая-небудзь мова, якая падобная на казахскую? В смысле, похожие на казахские языки? Ага. Или, ну, не знаю, какой-нибудь, ну, кыргызский почти один в один. Типа, он там совсем чуть-чуть отличается. Сильнее отличается узбекский, например. В узбекском больше там всяких персизмов, ну и в целом это южнее регион. Что еще, к примеру? Ну, вот, наверное, татарский. Татарский тоже довольно-таки похож на казахский. Башкирский. Цікава. Башкирский пиздец похож на казахский. Ну, как-то в этом регионе. Ну, то бок, у прынцыпе, не безнадзейна. Можна спрабаваць, калі Типа былі того. такія. Вот еще вот о чем я думаю из перспектив освоения казахской аудитории, то что в целом, типа, с совка у казахов, типа, сохранился такой стереотип о том, что, ну, если человек такой русский, ну, европеоидный в целом, то, ну, зачастую он, типа, шарит за какие-то, ну, такие гуманитарные вещи, там, что-нибудь, какой-нибудь такой вот начитанный более-менее, культурный такой парень. Ну, потому что, ну, типа, я помню даже какие-то свои там даже когда в ауле там ходил, меня там никогда никто не хуесосил, типа, слышь ты, Русь, блядь, а, сука, нахуй, блядь, чеченамы, какие-то такие именно. Что? Васви. Не, ну Василий это про кавказцев, по-моему. У нас даже приблизительно так не говорят. Вот. Пу-пу-пу. Ну так вот, а даже зачастую. Да, давай я потом это затрону, я сейчас договорю. Ну да, типа, у всех реально, типа, так вот, относительно уважительно тоже думаю, то, что, ну, может, у тебя там какой-нибудь батя при бабках, еще там кто-нибудь при бабках, если ты там русский или около того. Вот, и, соответственно, если там на казахском стримить, то в целом, может, как на каком-то таком стереотипе, какое-нибудь количество казахов, увлекающихся гуманитарными темами, можно прям пиздец себе привлечь. Что, ну, вот, блядь, белый человек почти что. Вот. А вот ты говоришь, вот это реально, это пиздец проблема. Это пиздец. Типа сейчас столько казахских зумеров начинают косить под кавказцев. Это просто кошмар, блядь. Просто нахуй. Вот реально пройдусь, там эти бороды без усов носят. Там на этих, блядь, приорах на этом катаются, блядь. Ну, хотя, конечно, Камри у нас на первом месте, это всегда понятно. Какой-то тоже эти, блядь, лезгинки танцуют. Пиздец, блядь. Ну, я понимаю, когда, ну, типа, русские так делают. Ну, очевидно, то, что когда ты русский, ты можешь и под еврея косить, и под кавказца косить, блядь, под какого-нибудь этого И иногда даже под какие-то малые народы косят, типа, да, бля, я мордвин, нахуй, какой там пизду, я татарин, бля. Вот. Типа, ну Смолянин. Ты казах, типа, ебать, вы же и так, типа, ну, такой довольно-таки понтовый народ в целом. Ну, типа, ну, зачем вам косить под кавказцев, блядь? Пиздец. Да на самом-то деле, это же еще не так давно были эти события в Жанаозене, когда это, в 80 каком девятом году начали массово пиздиться казахские и кавказские шахтеры, и казахские их вынесли, и по итогу кавказцев всех из Жанаозена эвакуировали массово. Вот, ну типа, гордитесь этим, ребят, чего вы косите, блядь, под кавказцев, пиздец. Ну так, ну, магчыма, гэта звязана з тым, што ўсё ж такі Казахстан, ён, наколькі я ведаю, працягвае існаваць у гэтай расійскай інфапрасторы, а там, ну, як у гэтым меме з пірамідкай, там тыпу зверху чачэны, потым унізе сабакі, унізе там, карацей, расейцы, толькі ў самым нізе. Ведаю, казахі, яны ў якой катэгорыі тут? Ну, беларусы, яны дакладна ніжэй яшчэ за расейцаў, то бок яны ніжэй за сабак, за рускіх, вось там беларусы недзе. Казахі, мабыць, яшчэ ніжэй, не ведаю. Таму як бы прыходзіцца арыентавацца на нейкае вышэйшае саслоўе. Да, кто, кстати, спрашивает, по-моему, у нас был какой-то UFC борец, я за всем этим гомосексуализмом не слежу, но, по-моему, у нас был какой-то казах чемпион. Ну, боксер чемпион у нас есть казахстанец Геннадий Головкин, но он наполовину кореец, наполовину русский, поэтому спорно. Но какие-то казахи тоже, по-моему, тоже боксеры были. Но я не особо помню. Так, это да, есть такое, есть такое. Слухай, а давай вось ты трохі распавядзеш больш пра сваё хобі, я так разумею, пра Хайдегера, што, як, чаму гэта цікава, як ты лічыш, панавязвай гэтую тэму аўдыторыі, таму што ўсё ж такі людзі прыходзяць на такую цудоўную прыўюшку, тыкаючы, а тут усё я ды я, давай, давай ты базанеш. Мгм. Хорошо, это, в принципе, хороший вопрос. Ну, знаете, это вот ты хорошо начинал вот про связь какого-то личного опыта с тем, что ты слушаешь, с чем, что ты шаришь. Ну, типа, это с изучением философии, изучением даже конкретно Хайдеггера, тоже путь зачастую очень похожий. То, что ты какой-то парень там из интеллигентной семьи, у тебя, может, какие-то академики есть семьи, какие-нибудь очень образованные люди. И вот тебя, условно говоря, вот с детства начинают дрочить. Там надо читать книжки, вот это вот хорошие авторы, вот это вот надо читать, там читай то, читай сё. Ты там начинаешь в каком-нибудь возрасте приходишь, начинаешь там читать уже что-то серьезное, там, Достоевского, какого-нибудь Тургенева, блядь, Толстого, там, такой, да, интересно, читаешь, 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 потом такой, ну, хорошо, типа вот такую вот художественную основу какую-то такую вот нравственную я заложил, вот интересно, что-нибудь именно на подумать, то что вот как бы там батя может за столом там что-нибудь такое, что-нибудь спиздануть там крутое, такие, о, блядь, вот так спизданул. Там, не знаю, бабушка может, мама может. А как бы думаешь, а откуда они? Ну, может, тоже надо что-то прочитать, откуда-то какой-нибудь красивый тейк, афоризм спиздить, и потом его там использовать на каком-нибудь семейном застолье. Потом такой вот там берешь, там, вот, блядь, Аристотель, Платон. Ну, интересно. Так, очень все афористично, очень все эти диалоги, они там друг с другом пиздят, как бы можно какую-нибудь фразу вырвать, использовать и сказать, ну, а ты, я смотрю, не совсем потерянный кретин, как бы, парень, ты уже что-то дознаешь. Ну вот, ты как-то так постепенно тоже начинаешь себя тоже на этом надрачивать, то, что вот, ну, то-то, то-то, там-то прощупал, там-то прощупал. Ну, это, знаете, это, ну, типа возраст, ну, условно говоря, 12-14-15 лет, когда, ну, как бы ты еще пиздюк, и как бы ты находишься в такой стадии подросткового развития. Ну, ребят, мы, блядь, все нахуй. Ну, если вы в чате сидите или если вы, ну, стрим смотрите, понятное дело, вы все, бля, задроты сраные, ну, с нулевой личной жизнью, которых пиздили в школе. Ну, я такой же, как бы. Ну, вот, и понятное дело, как бы у вас в 12-15 лет нет такого пубертатного периода, то, что вы шлете свою семью нахуй, там начинаете с телками, блядь, с корешами, там нет, ну, вас в школе пиздят, блядь. Какой нахуй кореша, какие нахуй телки, блядь. Вам в рот насут разве что, не знаю. Вы поэтому, как бы, условно говоря, ставите себя в оппозицию, наоборот, обществу. То, что вот там я лучше буду с семьей, да, у нас странная, у нас ебанутая какая-то семья, блядь. Ну, тем более, я в Казахстане вообще этническое меньшинство, как бы, а в особенности это ощущается, то, что вот все там казахи какие-то эти, а я вот какой-то не казах. Вот, и ты так вот сепарируешься, и наоборот, вот чтобы, ну, вот, и под это такую базу подгоняешь, академическую, идеологическую, там, и постепенно, может, с этим даже какие-то вот такие вот правые элитарные взгляды про то, что, ну, так это же какие-то все унтернигеры меня окружают, типа, надо как-то возвышать там дух, плоть. Некоторые начинают в таком состоянии даже и качаться. Ну, вот примерно так же я занимался боксом, я качался примерно в тот же период. Вот. Чтобы себя как бы вокруг от этого стратового общества там отделять. И вот примерно вот в 15 лет, как бы, когда ты уже так, ну, постепенно, по шажочкам там изучаешь философию, примерно начинает какой-нибудь Ницше, условно говоря, бить. И у тебя немного перестраивается твоя, это вот, блядь, обычная кондиция, и ты начинаешь думать: а вот, сука, вот какие-то вот в моей семье тоже какие-то унтернигеры сратые, блядь. Ну, типа, пиздец, как может, типа, быть сверхчеловек там в семье, там, в которой там, блядь, жрут нахуй макароны с хлебом, блядь, ну, пиздец. Типа, ну их там в пизду, там лучше вот как бы тоже сепарируешься, и вот такой вот этап взросления какого-то, ну вот полного аутизма, когда тебя как бы еще и в школе пиздят, как бы, когда ты уже и дома там никого особо не любишь, блядь, не это самое, как бы начинаешь такой вот нигилизм, знаешь, уходить, как бы вот думаешь, думаешь, вот, сука, it's over, как бы конкретные белые вымирают, все вымирают, вокруг все сраные унтернигеры, мусульмане там пиздец, непонятно все, дико страшно, и все это зачастую происходило за счет того, что все хорошие, порядочные люди, они были довольно-таки терпильные, как бы хорошие люди терпят, плохие люди этим пользуются, пиздец, тяжко. Как бы только погружаешься, погружаешься, а потом там херак, и вот это вот как раз-таки уже типа, ну вот самый поздний, типа 17-18, вот так вот сразу херач типа Хайдеггер. Как бы Хайдеггера, его зачастую, ну, типа, ставят в ряд с каким-то Ницше, то, что вот, ну, тоже такой вот нигилист, а вот Хайдеггер — это как раз-таки наоборот, там, херак там. Когда ты в таком вот расхлёзданном состоянии, полностью такой презираемый, угнетаемый, там херак, какую-то вот такую жесткую структуру, какой-то, блядь. Он неспроста такой сложный, типа это именно задать такой жесткий хребет, что вот уже, вот есть так, вот есть чё, вот есть ничего, как бы даже вот вопреки такому вот афористичному, красивому повествованию Ницше, какого-нибудь Киркегора, и в целом такой линии не особо аргументативной философии, там, вплоть до каких-нибудь диалогов Платона и таких вот каких-нибудь пространных рассуждений, может, какого-нибудь Шопенгауэра и так далее, что вот такая вот альтернативная линия именно таких вот четких конструированных трактатов Аристотель, особенно какой-нибудь Спиноза, Кант, блядь, Декарт, блядь, какой-нибудь Лейбниц, к примеру. Отчасти Гегель, если вы ебануты, то может и Гегель. Вот. Ощущение именно такого жесткого хребта. И что Хайдеггеру повезло как бы сохранить и этот жесткий хребет, и именно вот это вот особое презрение, этот вот особый нигилизм, этот особый пессимизм, зарождавшийся в такой вот неструктурированной афористичной философии. Как бы одно накладывается на другое, и все, и охуительные, гениальные просто книжки «Бытие и время». Просто читаешь, типа, мне в руки эта книжка попала примерно тогда же, как меня баба бросила, и просто, блядь, все, социализация в пизду, а нет, нахуй, все. Как бы буду заниматься тем, что считаю нужным, блядь. Буду читать Хайдеггера. Читал, читал. Сначала на русском читал, нихуя не понял. Потом читал на английском, начал понимать. «Бытие и время», потом «Введение в метафизику», что такое метафизика, так. Начинается, и потом начинаешь уже по спирали возвращаться к снова «Бытию времени», и далее уже как бы Хайдеггер, он просто исчерпывает всю философию. Типа нахуй тебе нужно что-то, если у тебя уже есть Хайдеггер. Хайдеггер — это уже и все предыдущее, а последующее как-то ничего круче Хайдеггера так и не придумали. Вот. Ну, такой вот краткий дискурс. А але Хайдеггер, ён агулам пра што? Про что? Как, простыми словами? Ну так, вось для мяне, для неадукаванага біёлага. Мгм. Ну хорошо. Ну это такой вот, если его раннего периода, которого можно краткими словами писать. Ну то, что это в целом, ну, как бы появлялись постоянно философы. Например, вот Кант, он говорит: вот метафизика хуйня, я создаю свой новый проект, новый абсолютно такой вот построенный на человеческом каком-то опыте, на человеческих этих восприятиях. Начинает выстраивать. Потом приходит Гегель, говорит: вот, ну, Кант, ты хорошо постарался, но ты тоже сделал хуйню. Вот теперь вот моя феноменология духа, вот так и я метафизику всю трахну. Типа, она все свое изжила, уже не нужна. Вот есть диалектика, будем по ней работать. И вот, соответственно, Хайдеггер, у него тоже в «Бытие времени» такой же импульс. То, что вот, все, старая метафизика, все, надо выстраивать что-то новое. И Хайдеггер в этом плане, ему даже не столько интересно что-то свое донести, сколько вообще деконструировать, как вообще европейский человек ко всему этому пиздецу пришел. Потому что, ну, не стоит забывать то, что Хайдеггер, он в первую очередь аристотелевед был, он был схоласт буквально, как бы у него была духовную карьеру себе планировал вообще, то, что вот был католиком, вот, и поэтому он очень хорошо знал Аристотеля, очень хорошо его исследовал. Ну и вот, начиная с его первой работы, «Феноменологические интерпретации с уважением Аристотеля», он как бы, как знаешь, такие отношения вот учителя и очень такого приебчивого ученика. Мгм. То, что учитель говорит слово, и ученик сразу же до этого слова доебывается. И вот примерно по такой же структуре ранний Хайдеггер работает. То, что вот по такому вот, по кирпичику, по атому разрушать метафизику, разрушать эти все построения, но при этом с большим уважением. Почему они так и называются? Выстраивая новую чистую онтологию. То, что вот Аристотель, он пытается что-то выстроить, то, что вот отношения идеи и материи, нус и эйдос. А он говорит: а вот нету нихуя нуса эйдоса, вот есть бытие. Вот есть тупо пожилое бытие. Типа, что ты мне против этого скажешь? Вот есть тупо пожилое бытие, есть тупо пожилое ничто. И вот от этого уже нам стоит танцевать. И вот. В целом, типа, Хайдеггер, он, ну, для понимания, Хайдеггеру очень важна история философии. Мгм. И он в таком вот контексте. В принципе, откуда и появилось это ключевое понятие в хайдеггеровской философии, так называемый Geschichte, так называемая, ну, если буквально перевести, как история, но именно история в контексте ощущения себя элементом этой истории. То, что ты не просто смотришь сверху, то, что вот там половцы, печенеги что-то там делали, а сам понимаешь, что вот, блядь, я их потомок, и все современные события, они напрямую связаны с теми событиями, и будущие события, скорее всего, будут как-то связаны с половцами и печенегами. Вот. Да. Ну, гэта, дарэчы, пераклікаецца трохі з тым, што я задвігаў наконт таго, што у любой галіне навукі трэба ведаць сваіх папярэднікаў. Іначай ты будзеш просто дурашкой-барашкой. Ну, изобрел, как говорится, велосипед, да. Ну так. А, пу-пу-пу. Так, вот еще вопрос, короче. Привет, детка. Вопрос гостю тебе заодно. Знает ли дед расовое распространение Беларуси? И раз его карту Белоруссии теперь, составленную нашим гостем. А, не видел. А у Базілевіча быў хайлайт на канале Сацкі Жмас, А, да, дзе ён хороший канал. глядзіць мой відос, як я паказваю мапу Беларусі з падзелам на падкатэгорыі. Там нормально так 2000 праглядаў набрало, людям Нормально, спадабалася. Нормально. Ну, надо поисследовать. Ну, все, что я знаю, то что в Беларуси там какое-то дикое количество евреев. Что-то там то ли 30%. Сколько там точно процентов? Ну, была такая хуйня ў 20 стагоддзі, Другая сусветная вайна і Халакост. І праз гэта габрэяў стала не 30%, а значна менш. Але так да гэтай пары можна лічыць, што Ну, габрэйскі нейкі субстрат ашкеназскі, ён сапраўды спрычыніўся да фармавання сучаснага беларускага этнасу. Віцебск, напрыклад, там у Віцебску сінагогі стаяць, нядаўна адну адрэстаўравалі нават. То бок вось ва ўмовах лукашэнкаўскай Беларусі знаходзяцца людзі, якім не шкада грошай, каб аднавіць сваю такую культурнае жыццё у Віцебску. А я, дарэчы, сам з Віцебску, і у Віцебску ён вядомы па ўсім свеце фактычна, можна сказаць, выключна тым, што ён зрабіўся домам для віцебскай школы мастакоў. То бок гэта Юдэль Пен, гэта Марк Шагал, а гэта ўсё габрэі. І у сучасным беларускім дыскурсе яны ўсе лічацца беларусамі. Мы апрапрыявалі іх у наш нацыянальны міт і правільна зрабілі, я лічу. То бок так, і няма нічога дзіўнага, ўсё ж такі, як гэта называется по-беларуску, не ведаю, черта оседлости, калі просто ў Расійскай імперыі ўсе габрэі сяліліся ў вялікіх гарадах Польшчы, Беларусі, Украіны. Там у Менску якім-небудзь на пачатку 20 стагоддзя 50% насельніцтва складалі габрэі, ну, то бок жыды. Я просто сутыкнуўся з тым, што не ўсе разумеюць, што такое габрэі. Вось на стрыме Базілевіча жыды, яўрэі. Так, пра што гэта я? Так, 50% насельніцтва. Менавіта таму, напрыклад, у першых беларускіх рэспубліках, здаецца, у БССР на першых парах было чатыры нацыянальныя мовы: гэта беларуская, расейская, польская і ідыш. І напрыклад, там вось літаральна на менскім вакзале была надпіс «Менск» на чатырох мовах: Менск, Мінск, Мінск і хуйня нейкая вось на ідышы. Идиш, он же, по-моему, латиницей, нет? Не, по-моему, не. А, ну окей. По-моему, там не Потому что латиница, нет. Вот иврит — это точно квадратичная, идиш. Мабыць, я Ща я блытаю іўрыт і ідыш, выбачаюся. Ну, идиш — это как иврит, это который, ну, типа новый, перестроенный. А, нихера. Все-таки квадратичный идиш. А, ну, значыць, ідыш. Потому что, ну, типа, я слышал какие-то. Я сейчас, наверное, так опозорюсь о том, что идиш, он, ну, у него столько немецких всяких заимствований европейских, то, что он чуть ли не по каким-то классификациям, он там германский, блядь. Ну вот, и то я не помню, откуда я это вообще взял, почерпнул, и, скорее всего, какая-то полная хуйня. Я вас наебываю, и поэтому мне не верьте. Вот, да. Блин, а сёння, А дарэчы, вообще вось да слова, сёння знайшлі нейкі тэкст сярэднявечны, які быў напісаны габрэіцай, жыдовіцай, то бок там літаральна, вось я сёння рэпасціў навіну, што тут, праўда, я не ведаю, трэба чытаць канкрэтна, чым гэта было напісана, але гэта таксама нейкая хуйня незразумелая, гэта не лацініца, яўрэйскі алфавіт. Просто пра беларускую мову было вядома ўжо раней, што існавала не толькі кірыліца, не толькі на кірыліцы пісалі, але татары, якія аселі на гэтых землях, ну, у Вялікім Княстве Літоўскім яшчэ, яны пісалі па-беларуску сваёй нейкай татарскай хуйнёй. І гэтыя тэксты таксама захаваліся. То бок па-беларуску можна пісаць, ну, у розных сістэмах пісьма. Вось, што кірыліцай, што па-татарску, і цяпер апынулася, што і габрэі таксама пісалі па-свойму, але па-беларуску пры гэтым. Кайф. Вот слушай, вот у моей родни была такая история про то, что одна родственница, она, ну, белорусская родня имеется в виду, тоже очень искренне верила в свое еврейское происхождение и пыталась найти, но ничего не нашла. И, насколько я слышал от Скабра, у него тоже похожая история была о том, что у него была белорусская родня, и они тоже искали еврейские корни, но никто не нашел. У тебя такой же истории не повторялась? Не, я амаль упэўнены, што. У мяне там усе сяляне просто байструкі. Ну, у мяне нават няма ніякіх там гохманаў, блядь, ніякіх ежы сярод маіх сваякоў. А у мяне палова гэта украінцы, а другая палова гэта нейкія мадзяры, блядь, походу, ебаныя. І габрэйскага нічога няма. Ну, у мяне ебала сялюдская, я мешчанін у першым пакаленні, мае бацькі паходзяць з вёскі, і іхнія бацькі паходзяць з вёскі. І ну, я Что это такі. значит? А, вёска гэта деревня, село. А, окей. Вось і я звычайна вось у коле сваіх сяброў беларускіх пастаянна ўсіх тролю, што вось паглядзіце на мяне, я сапраўдны белы чалавек, у мяне там рыжыя, блядь, ледзь не рыжыя валасы, там вусы нейкія рэдзенькія, вочы зялёнага колеру, я выглядаю як тыповы беларускі селюк. Я вось сапраўдны трушны беларус, а вы там, блядь, паўгабрэі, паўрасейцы, татары нейкія ебаныя. Я ўжо не кажу пра палешукоў, гэта мутанты чарнобыльскія. Таму так, таму вось нават калі мяне троляць тым, што я клон убер-маргінала, я адказваю, што я затое першы белы клон. А как же Скабр? Скабр, ну, Скабр, гэта, дарэчы, досыць забаўна насамрэч, што ёсць людзі, якія рэальна лічаць Скабра копіяй маргінала, пры тым, што там, блядь, амаль Ну, нічога кстати, да. падобнага няма. І я таму пачаў спакойна ставіцца да такіх прэтэнзіяў. Просто людзі бачаць, канал называется «Маргінез», і тут, ну, маргінез гэта, калі што, такі ўнутрыбеларускі мем, калі цікава, магу потым патлумачыць. І людзі думаюць, што гэта створана, каб просто тыпу скапіяваць творчасць маргінала. Типа Маргинал Z. Ну, тыпу так, і што ось калі я прамаўляю нейкія тэйкі, якія ў прынцыпе распаўсюджаныя ў правым дыскурсе, але неверагодна культурныя расейцы з велізарнымі культурнымі гарызонтамі, калі прыходзяць на стрымы, яны дагэтуль гэтыя тэйкі чулі толькі ад маргінала, яны думаюць, што ты таксама, блядь, гэтыя тэйкі чуў толькі ад Марго, што ты яго пераказваеш такім чынам, хаця фактычна гэта хутчэй Марго узяў просто і ў пэўны момант пачаў пераказваць заходнюю павестку на расійскую аўдыторыю. Просто, ну, расійская аўдыторыя гэта настолькі апушчаная быдла, што яны і кантэнт не могуць глядзець па-расейску, яны не іранічна думаюць, што вось тэйкі маргінала гэта не проста кампіляцыя нейкай хуйні, якая вітае ў заходнім інэце, там пераважна ў ЗША. Яны думаюць, што гэта вось ягоная нейкая шыза, што ён ёбнуўся, а людзі, якія паўтараюць штосьці падобнае, яны, карацей, вось прысмакталіся да маргінала і яны такія ж ёбнутыя, карацей. Ніхто так больш у свеце не думае, толькі вось маргінал і ягоныя клоны. Есть такое. На самом деле, ну, действительно, заслуги маргинала перед нижним интернетом вообще, ну, неисчисляемы. Потому что, ну, честно говоря, ну, типа, я его не смотрю, и мне он, может быть, даже немного неприятен как человек. Ну, совсем так немного. Ну, вообще, вот у меня никогда не поднимется рука, не повернется язык начать его хуесосить. Потому что, ну, блядь, у человека реально, ну, человек реально уникальный, честно. Ну, типа, он нашел уникальную нишу, начал делать не уникальный контент, благодаря этому, ну, он полностью заслужил свою популярность, полностью. При этом он остался очень неглупым человеком, очень неглупым, приятным, начитанным парнем, которым, в принципе, было бы что обсудить. Это очень вдохновляющая история про маргинала. Я, честно, типа, я ссу в рот всем, кто пытается как-то него срать, как-то на него выебываться. Понятное дело, то, что сейчас ему не так интересно какой-то контент завозить прямо-таки, что он так, скорее, уже отдыхает, уже пенсионер, но вы тоже прекрасно поймите, сколько он уже лет стримит, сколько уже, больше 10 лет, 12 лет. Кто угодно после 12 лет немного выгорит, и уже будет интереснее просто донатить и лутать, чем какие-то новые ниши осваивать. И, скорее всего, в одну реку дважды не заступить. Скорее всего, В русскоязычном уже пространстве ничего подобного, ну, даже приблизительно не появится, по ощущениям. Так, ну і па адчуванням, расійскамоўная прастора, яна не заслугоўвае такога другога маргінала. Яна яго і не хоча. Ну, вось, что Это правда. Мне один кореш тоже такой интересный тейк давал, то что на самом-то деле маргинал, сколько бы он ни пиздил англоязычных всяких тейков, но он очень грамотно скомпилировал и настолько, что пилил бы он контент на английском, он бы, в принципе, в англоязычном интернете стрельнул бы. Потому что, ну вот ты кого-нибудь с кондачка назови, ну даже, ну, приблизительно, кого можно назвать английским аналогом маргинала. Потому что я никого нахуй не вспомню. Ну, я таксама, але я не вельмі паглыблены у іхні дыскурс вось настолькі, як маргінал. Я, ну, вось, я хутчэй магу там злавіць маргінала на тым, што ён паўтарае тэйкі якога-небудзь Бена Шапіра ці Ну, кто так не делает. альтрайтаў. Ну, напрыклад, вось гэты Жан-Франсуа Грыпі. Ну, кстати, ладно, может быть. Может быть, и Гриппи. Ну, Гриппи, я маю на увазе, что у яго конкретно. Хотя будто бы маргинал, он прям очень фактурный, знаешь. Ну так, я просто хотел задвинуть, что маргінал у яго скапіпасціў гэтую ідэю про тое, что штучны інтэлект, ён будзе людзей селекцыянаваць сам, і што людзі просто рано ці позна зробяцца інструментам у руках нейрасетак, каб размнажаць саміх сябе. Гэта ідэя Грыпі, і гэта фактычна адна з рэчаў, якія форсіць марго. То бок, ну, таких просто рэчаў можна знайсці шмат, але я не да таго, што гэта робіць яго хуёвым стрымерам. Наадварот, гэта ахуенна, што была нейкая ніша, не занятая ў расійскім Ютубе, у расійскіх стрымах, распавядаць штосьці цікавае пра, у прынцыпе, тое, што ў свеце адбываецца ў інтэлектуальнай прасторы, і ён гэтую нішу заняў. У прынцыпе, я лічу, досыць адказна нёс гэты крыж, гэтае знамя нейкага ніжнеінтэрнэтаўскага інтэлектуалізму досыць доўгія годы. І нават па сённяшні дзень, калі там падзаёбваюць ягоныя стрымы, то прынамсі ягоную маральную пазіцыю я, напрыклад, успрыняў вельмі станоўча, вельмі пазітыўна, потому что яна вельмі добра наклалася на маю эвалюцыю палітычных поглядаў, калі пасля 20 22 году стала зразумела ўсё пра тое, хто такія рускія, і у мяне неяк вельмі добра гэта ўсё паралельна з маргіналам эвалюцыянавала. То бок літаральна там пачынаючы ад тэйкаў пра наших мальчыкаў і скончваючы рэальна разуменнем таго, кім гэтыя мальчыкі з'яўляюцца насамрэч, чаго яны хочуць і па якой прычыне пачалася гэтая вайна. Ну, да. Слушай, есть такое. Есть такое. Ну, вообще, честно говоря, я вот прям украинофобию, которую у маргинала раньше была, вот я ее, честно говоря, никогда не понимал, блядь. Вот, ну, типа, не иронично. Может, какие-то эти вот сраные леваки-либералы на меня как-то так влияли, но мне всегда украинцы очень импонировали. Вот, до 22 года, типа, пиздец. Даже вот вспоминая свою белорусскую родню, постоянно такие диалоги задвигались, то что вот почему у украинцев не получилось, а у нас не получается. Почему у украинцев растет количество носителей украинского языка, а у нас только падает. Почему? Как так получилось? Как бы конечно, очень много простых ответов появляется в голове, весьма очевидных, но Потому что вы безрукие пидоры, бля. Ну, типа такого, да. Но если что, осуждаю на всякий случай. Все народы равны, все народы хороши. Я хотел еще какую-нибудь шутку добавить, но я не буду добавлять шутку. Вот. Ну, как бы, да. Люди не ищут простых ответов. Люди очень любят, типа, просто такие вот риторические вопросы в воздух бросать и ныть вокруг них, а не что-то как-то их решать. Вот. А к чему это я? Ну, как бы да, мне всегда Украина очень хорошей страной казалась, честно. А после 22 года так, блядь, вообще охуительно. После 22 года я, блядь, просто топ-1 фан Украины в мире. Вот реально, блядь, ну не иронично. Просто. Сейчас, конечно, выглядит так, будто у меня аудитория, потому что вся украинская, я им в жопу лижу. Но, типа, мне не стыдно, блядь. Украинцы молодцы. Украинцы хорошие ребята. Как я помню, Я помню, слушай, ты Лимонова читал? А што канкрэтна? Ну, что угодно. Ну так. Ну, я чытаў гэты «Дневник неудачника». А, по-моему, там тоже было. Ну, типа у Лимонова, у него какой-то такой тоже мотив есть в книгах, то, что он иногда начинает просто нихера это жопу армянам лизать. Типа я помню, Мгм. Вот у нас была «Великая эпоха», там отдельная глава была про то, что вот меня с детства мама учила, то, что армяне — это люди хорошие. И вот я понял, да, действительно. Вот там в детстве, когда мне там было 3 года, у нас был там, блядь, сторож армянин, вот он был хороший. А и Там, типа, мама нас водил хорошая была у Лимонова. Да, сука. Да, осуждаем, А у него мама украинка, не надо. Да? Алеся, Алеся. Я спадзяюся, яе звалі Алеся. Типа такого, да. И у него какие-то постоянно вот такие вот, ну, в принципе, потому что и армяне, они всю историю были очень прорусские, как бы, вот, и, видимо, он на фоне этого к ним тоже очень был близок. И я вот примерно такое же вот испытываю к украинцам, потому что вот реально в жизни ни одного хуевого украинца не видел, вот честно, блядь. Типа, как ни пытался, люди даже, которые, вот иногда появлялись какие-то хуевые люди в моей жизни, которые я думал, то, что украинцы, а потом, типа, я вот сковыривал их, они оказывались белорусами. Я просто, эх, блядь, фух, просто отлегло, блядь. Просто фух, нахуй. Ну, Картина мира осталась целой. У мяне досвед трошачкі іншы, таму што я жыву ў Польшчы. Тут украінцы сябе паводзяць спецыфічна. Вось і стаўленне да іх адпаведнае. Да сярэдняга беларуса. Когда в Кракове поляк сказал, что Польша для поляков, блядь. Так. Фу, блядь, фу. Не, наоборот, аре, бля. Не, вось гэта я, які прыходзіць, кажа, рэальна Кракаў для палякаў. Да беларусаў стаўленне ў палякаў сярэдняе нашмат вышэйшае, чым да украінцаў. Гэта проста ў паўсядзённым жыцці праяўляецца. То бок яны не адрозніваюць акцэнт, для іх гэта ўсё акцэнт усходні. І здараюцца сітуацыі, калі табе могуць у грамадскім транспарце сказаць: «Spierdalaj на Украінę», потым ты кажаш: «Я беларус», і кажуць: «Ну то выбачай», карацей, да беларусаў нармальна стаўлюся, ўсё, przepraszam. Интересно, интересно. А украінцаў, блядь, хуярыць просто з усіх арудзіяў. Типа вот мне как человеку смешно, в принципе, тоже интересно, вот под кого вообще, блядь, стоит ларпить, как говорится. Потому что, ну, русским, понятно, ну, где-то в Европе имеется в виду. Типа русским, понятное дело, лучше вообще нахуй не представляться. Я так понимаю, украинцам тоже, ну, не то чтобы как-то к ним хуёво относятся, но все равно, типа, особый контекст. Вот мне, кстати, советуют ларпить под корейца. Ну, как вариант, кстати. Почему бы и нет? К азиатам, кстати, Да, как у прынцыпе, да азіятаў нармальна ставіцца. І да казахаў, думаю, также. Ну, то бок, тут просто праблема ў тым, што праблема ж не ў тым, што ёсць нейкія асобныя мігранты з Казахстану, там, з Украіны, з арабскіх краінаў нават. Праблема ў тым, колькі гэтых людзей прыязджае. Вось у Любліне, напрыклад, цяпер сталіца просто чорных у Польшчы, таму што там на некаторыя кірункі ва універсітэце люблінскім не набралі людзей у Польшчы і пачалі завозіць, блядь, студэнтаў з Нігерыі там, ну, карацей, з Афрыкі. І там просто па вуліцах цяпер ходзяць натоўпы гэтых чорных. І вось у гэты момант у людзей пачынаюць з'яўляцца пытанні, якога хуя. А да гэтай пары ўсім похуй. У мяне ёсць казашка сяброўка, яна сябе цудоўна пачувае ў Польшчы, плануе тут застацца жыць на пастаянцы. Ёсць людзі, якія прыехалі там з Узбекістану таксама. І пакуль што з таго, што я чуў, яны не сутыкаліся з дыскрымінацыяй жорсткай. У той жа момант нават якія-небудзь белыя украінцы, яны могуць выклікаць недавер, нянавісць у некаторых выпадках, просто таму, што іх занадта дохуя. То бок нават калі белыя людзі, хрысціяне прыязджаюць з краіны, якая нібыта суседняя, блізкая, што генетычна, што культурна, ўсё роўна ў людзей пачынаецца бугурт. Таму што, ну, гэта просто занадта шмат. Асабліва калі гэтыя людзі пачынаюць масава атрымліваць. польскае грамадзянства, і невядома, на карысць якой краіны яны будуць тут галасаваць, якія полісы спрацоўваць. Ну і гэта заканамерна выклікае ў людзей такую трывогу некаторую. Хаця, ну, напрыклад, у мяне ёсць таксама, дарэчы, некаторыя прэтэнзіі да украінцаў, але яны хутчэй ляжаць у, ведаеш, ёсць некаторая розніца паміж украінцамі, якія з'ехалі з Украіны, і украінцамі, якія засталіся ва Ўкраіне. Вось тыя людзі, якія з'ехалі, гэта такая спецыфічная выбарка досыць. Гэта маглі быць людзі таленавітыя, якія прыехалі атрымліваць, скажем, адукацыю, якія прыехалі зарабляць грошы, а ёсць людзі, якія проста беглі ад вайны кушаць польскую сацыялку. Ну і, карацей, часамі украінцы, яны ў Польшчы выконваюць ролю русні чыстай. І часта гэта ўсялякія данбасяты, якія прывозяць з сабой расійскую музыку, блядь, гопніцкую культуру сваю ебаную. Але цалкам-то я да украінцаў стаўлюся добра. Вось. Я пра украінскі, калі што, вось каму цікава, А, серьезно? хто новы на Я думал, канале. Пиздец, блядь, всё, я ливаю, пиздец. Так, перыядычна проста ў людзей пачынаюць узнікаць сумневы, калі я там пачынаю пра іксменаў заганяць, пра тое, што валынская рызаніна, гэта за валынскую рызаніну адкажаце, што Бандера підарас, Шухевіч хуесос. Вось у людзей пачынаюць Ужас. узнікаць сумневы, але я як бы пра украінскі. Так. Ну, с другой стороны, как бы, находясь в Польше, еще бы ты что говорил, блядь. Ну, так вот, да. Вот тут такие же этнографические исследования. Я вот про казахстанских украинцев вот тоже так прикидываю. Потому что, ну, типа, основная часть — это те, которых еще при Сталине сюда высылали. Хотя, блядь, по сути, блядь, типа, история высылок украинцев в Казахстан, она ж, блядь, настолько долгая. Типа, блядь, еще, типа, чуть раньше, там, Столыпин. Там еще когда крестьян тоже пересылали, в том числе с территории Украины. Еще, ну, Тараса Шевченко и еще каких-нибудь там, типа, инакомыслящих украинцев тоже высылали в Казахстан. Ну, как, в принципе, дохуя кого инакомыслящего высылали в Казахстан. То есть это, по сути, очень долгие отношения казахо-украинские на самом-то деле. И вот, в принципе, и сейчас это мне тоже показалось очень любопытно, то, что после 22 года довольно-таки много украинцев мигрировало в Казахстан. Типа, я относительно часто встречаю украинскую речь на улице. Мне это тоже казалось всегда очень странным. Ну, типа, блядь, у вас, типа, под боком там, типа, вас пускают на нормальные европейские страны. Типа, что вам тут ловить? Но, знаешь, это зачастую люди, у которых вот действительно такой энтузиазм по отношению к Казахстану есть, у украинцев. Таких вот на самом деле немало. Тот же самый Рандом ФЛВ. Рандом, не знаю, в меньшей степени, наверное, Базилевич, но Рандом ФЛВ точно он мне примерно с таким же намерением звал, то, что вот интересно про Казахстан, все дела. И я много это слышал от украинцев, то, что вот, ну, будто бы то, что вот Казахстан очень такая стабильная, хорошая экономика. Казахстан, он стабильно так вот богатеет. И при этом, вот, блядь, я сейчас, вот у меня на такую очень крамольную мысль тянет. Но, как правило, ну, блядь, очень много пытаются пиздеть про украинцев-русофобов, про то, как там ненавидят москалей и так далее. Но ведь по сути, до 14 года прям 100%, до 22 года отчасти, но украинцы-то они очень хорошо, в принципе, и к рашке относились. Ну, Шмат з іх да, так. Мгм. Могут, блядь, со мной не согласиться, но действительно, типа, дохуя кто ездил на заработки. Дохуя, в принципе, были за сближение именно в том плане, то, что, ну, как бы Россия ощущалась именно таким вот, ну, солидным мировым игроком. О том, что вот как бы Китай, блядь, Америка, Россия, Россия. То, что вот такой вот сильный, вот при котором как бы можно быть. То, что вот такой вот сильный старший брат, сильный, вооруженный, Могучие. Потому что, опять-таки, экономика у России, ну, просто за счет, в принципе, того, блядь, объема России, она могучая, она объемная. Она пиздец неэффективная, просто охуеть какая неэффективная, но она большая. И как бы и возникает вот, как знаешь, вот древняя еврейская пословица о том, что вот лучше быть. Или, блядь, не, по-моему, сейчас я перепизжу еврейскую пословицу. Ну ладно, короче, давай римскую, про то, что лучше быть последним человеком в Риме, чем первым в деревне. Потому что, по-моему, у евреев, наоборот, лучше быть головой лисы, чем хвостом льва. Ну, короче, похуй. Хуй с ним. Ну так вот, типа, быть лучше какой-то частью вот такой вот большой империи, большого государства. И как раз-таки вот эти вот все сентименты украинцев по отношению к Казахстану, у меня ощущается, будто бы вот именно в казахах видят такую вот не посравшуюся с Россией Украину. Такие вот, ну, в принципе, которые, ну, видят в России большой рынок сбыта, то, что вот у Украины, ой, блядь, у Казахстана там очень много нефти, очень много, относительно много газа, очень много цветмета, что вот надо куда-то его сбывать, и вот Россия очень хорошим таким другом выглядит, то, что продавать России нефть и потом у России покупать бензин, условно говоря. Вот. Такое, то, что вот быть таким вот придатком очень сильной экономики. И в Казахстане видят именно что-то подобное, потому что, ну, в принципе, сейчас. Блять, я, господи, я такую зетовскую херню гоню, и я себя прям по губам, по языку бью, я себя очень осуждаю. Но сейчас, в принципе, ну, видно то, что в Украине есть такие построения о том, что, ну, а зачем это все? Стоили ли жизни этих сотен тысяч украинцев погибших вот этой вот свободе? Ну, типа, а зачем? Чтобы что? Что мы получили? В чем наша выгода? Ну, потому что украинцы зачастую не понимают, что такое рашка. Ну, вернее, понимают не так хорошо, как надо. И Мне здаецца, украінцам трэба лепей зразумець, што такое Беларусь. Таму Ну, што кстати, да. у выпадку дагаварнічку так званага Украіна проста апынецца другой Беларуссю, дзе забароняць размаўляць па-украінску і ў задніцу засунецца вялікая біба пыпы. Якая Да, не такая ўжо это і вялікая, але ён можа пазваць сяброў, чачэнцаў, і біба зробіцца шырокай і незноснай. Ну, ботокс в нее закачивать, наверное. Вот, да. Да. Значит, немного сбился, но я, по-моему, все сказал. Так. Вот. Мяне асабіста здзіўляе заўсёды, што існуюць казахскія стрымеры, вось Аскар гэты казах, той, што пазітыўны інвалід, не, карацей, не той, што пазітыўны інвалід, а наш базавы сланяры казах Аскар, Мгм. што ты і у вас рэальна ёсць магчымасць вяшчаць нават на палітычныя тэмы, чаго, напрыклад, у Беларусі сабе ўявіць проста немагчыма. Нават вось Ну, ну вось паглядзі, ты ж не ў турме яшчэ, правильно? Ну, как сказать? Так, ты что, с зоны Сказать? стримишь? Ну, не, слава богу, нет. Ну, хотя, в принципе, говорят, телефон можно протащить, может, и компьютер смогу протащить, ну, блядь. Блядь. Вот это вот очень, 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 очень кажется. Потому что такое чувство, ну, на 10 онлайн, я думаю, в Беларуси можно батьку Не, нихуя. хуесосить. Не. У мяне, калі першыя стрымы з'явіліся, выразкі з гэтага стрыму адразу з'явіліся на канале «Жоўтыя слівы», а гэта канал КДБшнікаў. То бок у нас любая хуйня, у нас у Беларусі открываецца кола кройкі і шыцця, і калі яно по-беларуску існуе, то ўсё, там адразу пачынаецца, ствараецца асобная папачка у КДБ, Мгм. і потым гэтых людзей куканяць. Мгм. У нас з гэтым жорстка. Понимаешь, ну, просто. Ну, короче, в Казахстане может быть лучше, но прям совсем чуть-чуть, прям, ну, блядь, прям милипиздрически. Потому что, ну, типа, я ноунейм, я вообще я такой ноунейм. Я пиздец, я ноунейм, ноунейм еще просто пиздец, блядь. Ну, все равно, типа, на мои эти стримы, ну, Все равно, как оказалось, находятся, блядь, интересные зрители, которые, ну, и очень любят интересно стучать, блядь, нахуй. Вот. Да, а вот мне правильно в чате пишут, это, в принципе, я так, по-моему, про Оскар сейчас прогонял, но у Оскара так немного иммунитет есть вообще от любой статьи, ну, потому что он инвалид, блядь. Типа, с его инвалидностью его просто, ну, никуда не посадят. Гэта насамрэч яшчэ адно пацверджанне маім словам, што Казахстан — гэта іншая гісторыя ў параўнанні з Беларусю, там што ў Беларусі ўсім похуй, блядь, ты хоць, блядь, 10 разоў інвалід. Аскару просто ўзялі, блядь, за ягоную руку подняли, блядь, просто аб сценку расхуярылі. Тыпу, у нас судзяць жанчын, блядь, з пяцяр'ю дзяцьмі, нас людзі з анкалогіяй сядзяць у турмах, тыпу, гэта нікога не хвалюе просто. Ну, нет, ну, матерей там всяких у нас тоже сажали. Хотя все все-таки осуждают, там все-таки по делу обязательно сажали, по делу. Люблю Казахстан. Ну так вот, ну, по-моему, ну, в Беларуси, наверное, есть понятие, типа, неподсудных статей, с которыми, типа, ну, не, ну, не посадят. Інвалідаў, наколькі я ведаю, садзяць без праблем, садзяць старыкоў, напрыклад, там таксама праблемы са здароўем сур'ёзныя. Не ўсё як у саўку. То бок Беларусь — гэта літаральна Савецкі Саюз такога, ну, мабыць, не зусім сталінскага перыяду, але прынамсі брэжнеўскага. То бок людзей там прымусова садзяць на галаперыдол, блядь, у турмах. Напрыклад, у нас такі персонаж на стрымах таксама з'яўляўся, малады хлопец, у якога ёсць нейкія праявы там, ну, я б назваў гэта, што ён знаходзіцца на спектры, то бок трошкі аўтыст. І яго просто хуярылі ў турме галаперыдолам. Охуенно. Яму там год 16 было, то бок ён нават як непаўналетні сядзеў. А за что? Ну вось за удзел у мітынгах, нешта такое. А. Вкуснятина. Ну, кстати, хорошую аналогию в чате приводят о том, что РК, ну, Казахстан — это Беларусь до 2020 года. Ну, магчыма. Хаця мне здаецца, што Казахстан пазаможней быў. Не ведаю. Просто я перыядычна чую такі нейкія хуйні, якія сведчаць аб Казахстане як аб досыць дабротнай краіне. Вось, напрыклад, тое, што у вас студэнтам аплочваюць адукацыю ў заходніх універсітэтах. Это ж ёсць такая Так, там хуйня. интересная история. Там интересная история. Так, Ты договори, я тебе расскажу. А, что? Тебе договорить Не, надо что-то или я, не, я просто я до таго, што ў Беларусі ніхуя падобнага не існуе. У нас наадварот, людзі, калі прыязджаюць з адукацыі ў Оксфордзе, над імі гэтыя, блядь, саўковыя бабкі-сракі з начосамі будуць смяяцца, і працу ім будзе знайсці складана. Вось, то бок гэта савок, савок. Так, ну давай, можаш распавесці. Да, ну так вот, короче, вот, ну там уже пишет, да, вот это так называемая программа «Болашак», ну, с казахского как будущее. Вот, это вел как раз-таки Нурсултан Абишевич Назарбаев, и есть у нее, короче, свои интересные приколы, очень интересные. Во-первых, ну, это не гранты, нихуя, ну, тебе никто денег не раздает, тебе как бы дают тебе просто поучиться, ты обязан вернуться, и ты обязан это все отработать. Это раз. Во-вторых, ты обязан отработать в государственной фирме. И там тоже тебя хуй куда трудоустроят. Это тоже очень сложный момент. Это два. А в-третьих, ну, вот тебя никуда не трудоустроили, никуда не это. Ну, значит, что? Значит, ты просто оплачиваешь свое обучение по полному чеку. Как бы вот такие вот истории были вот у знакомой, которая там вот обучилась в Америке. Ну, по итогу там что-то не заплатила, ей никуда работу не предоставили. Она решила остаться в Америке, и у нее там у бабушки хату отжали, бля. Типа, ну, натуре, что ты, старый корни там, бля, иди. Ну, так вот, да, если что, осуждаем. Типа, ну, действительно, чтобы по этой программе, во-первых, поехать, у тебя должна быть, ну, типа, там идеальная успеваемость во всей херне, там идеальные баллы за все экзамены. Ну и, как правило, как бы и проходят туда люди блатные. Другой вопрос, то, что у нас, ну, это не единственная, типа, программа, и то, что и в целом Казахстан сотрудничает с всякими образовательными организациями международными, и Это не представляется чем-то, ну, тяжелым куда-то поступить из Казахстана. Ну и хотя я думаю, типа в какой-нибудь Рашке и Беларуси до 22 года, наверное, тоже. Не. Наверное. Вось глядзі, тая сістэма з адпрацоўкамі у нас гэта літаральна так жа працавала, толькі ты атрымліваў адукацыю ў Беларусі. То бок гэта Ну, літаральна это база, савецкая это база. сістэма адпрацовак, то бок ты вучышся на бюджэце у РБ і потым павінен 2 гады адпрацаваць. І ты не можаш нікуды з'ехаць, таму што ты не выязны. Не, то бок, по-моему, ўсё ж такі лепей нават з досыць хуёвымі умовамі адвучыцца ў заходнім універсітэце, будучы казахам, чым будучы ебларусікам сядзець вось цярпець на гэтым цвіку на крэсле і думаць, што так і трэба. Возможно, да. Ну, опять-таки, ну, это я про конкретную программу «Болашак», там все-таки, ну, например, у меня из знакомых даже, кто хорошо учился, ну, они говорили, типа, ну, в пизду, лучше я честно поступлю, типа, не пользуюсь этой программой, потому что, ну, там очень-очень-очень такие каббалистические нюансы. Ясненько. Так, Давай, мабыць, пройдземся па пытаннях у чатах. У тебя есть что-нибудь? Давай. По-моему, по степени их прихода я задавал. Хотя. Да, вроде все задано. У тебя, может, что-нибудь есть? Так, вось акрамя што-небудзь, акрамя «Графа Монте-Крыста», калі ласка. Дарэчы, пішыце пытанні свае, таму што я пачну зараз актыўна чытаць чат. Так. Так. Так, вопрос к обоим. Вы сдавали генетический тест? Есть в планах? Ну, кто первый? Давай ты. Окей. Ну, типа, я так думал как-то на периферии. Может, надо, ну, там что-то каких-то денег стоит, ну, там, может, тратить, не тратить. Потом, типа, я, пардон, начал что-то задумываться, насколько это еще пашет, не пашет. Потом у меня был стрим с Базилевичем, и он меня окончательно отговорил, сказав, что это, ну, все хуйня не работающая, типа, просто гаягревка тотальная. И поэтому, ну, я забил хер, нахуя. Типа, ну, я это уже не упоминал, типа, я свою родословную хорошо знаю, кто у меня там, по какой линии, ну, и в своем происхождении я не сомневаюсь, как бы. У тебя что там? Я таксама чуў такія аргументы супраць генетычных тэстаў, менавіта таму і не хочацца асабліва грошы марнаваць, або, ну, гэта нагода для таго, каб знайсці нейкі талковы генетычны тэст, як, калі гэтая Чё-то хуйня со ў связью. прынцыпе. Алло, алло, алло. Интересно, это у меня или у меня, или у него? Мяне чуваць? Так, вот теперь наладилось. Нормально Наладилось, а предыдущие секунд 20 не было слышно. Блин, ну зараз чуваць нормально ўсё? Алло. Ну вот уже да, уже нормально. Так. Я кажу, Да, я нормально. кажу, што я не ўпэўнены, мабыць, ёсць якія-небудзь талковыя генетычныя тэсты, але праблема асноўная гэтых тэстаў, наколькі я ведаю, заключаецца ў тым, што табе не дадуць інфармацыю аб тым, які ў цябе продкі, табе толькі інфу дадуць, на якую з сучасных папуляцыяў твае гены больш падобныя. А сучасныя папуляцыі, яны не адпавядаюць папуляцыям у мінулым, у гісторыі. То бок нават калі ты знойдзеш у сябе нейкія габрэйскія карані, гэта будуць карані з сучаснымі габрэямі, то бок з сучасным насельніцтвам Ізраілю. А гэтае насельніцтва пераважна там, блядь, на палову гэта арабы ўвогуле або сефарды якія-небудзь. І гэта не тое ж самае, што, напрыклад, мець нейкія карані беларускіх ашкеназаў. З гэтым трэба вельмі асцярожна. І я падазраю, што велізарная колькасць гэтых самых тэстаў гэта сапраўды наёбка для гояў. Ну, кстати, по сути, не только для гоев, потому что мне одна знакомая еврейка рассказывала тоже какую-то. Такую вот очень позитивную тему про генетические тесты, потому что надо обязательно сделать. Вот они точно определят еврейство, все это определят. Ну, по итогу-то гражданство все равно не дают по тесту, по-моему. Нихуя. Ну так. Поэтому греются не только гои. Я ў фільмах, канешне, бачыў ахуіцельныя гісторыі пра тое, што можна атрымаць статус індейца ў ЗША па генетычным тэсце, але нешта мне здаецца, што гэта ўсё cool story і гэта так не Да, працуе. как в Саус Парке, когда Рэнди засасывал индейца и потом тесты сдавал. Так. Так, вот к тебе вопрос. А вот какое пиво любит Маргинес? Ой, я вось літаральна на выходных піў чэшскае піва Літовель. Чэшскае піва самае смачнае. Нямецкае піва кал, польскае піва кал. Любое піва кал, пейце чэшскае. Літовель. Асабліва з База. дадаткамі усялякімі, тыпу там лімону і іншай хуйні. Гэта топавая рэч. Я просто не асабліва аматар піва як піва. Вось я люблю што-небудзь, каб там было. То бок, ну, я підарок, так, я прызнаю, у мяне вагіна, вось я соевы лібераха, я п'ю піва фруктовае усялякае. Ну, то бок я звычайна я п'ю ўсё, што п'юць мае суразмоўцы, потому что я ў прынцыпе не п'ю адзін, і я просто бяру сабе тое, што бярэ чалавек, які са мной п'е. Вось. Ну і Літовель, карацей, там што фруктовае, што не фруктовае, чэшскае піва, яно найлепшае. Ёсць у мяне падазрэнне, што гэта просто праз тое, што ім удалося нейкім хуем захаваць нямецкія традыцыі піваварныя, якія ў сучаснай Нямеччыне былі страчаныя праз перыпеціі усялякія гістарычныя. А чэхі яны ж досыць вялікую частку гісторыі знаходзіліся пад уплывам немцаў. І магчыма, гэта пераклалося неяк на іхнюю піваварную традыцыю. Не, ну чешское от немецкого, они ж, ну, они жестко отличаются, блядь. Все-таки это вот. Ну, вот чешская алкоголь, это в целом же история тоже очень интересная. Типа, это же прям вот про разные культуры, то, что вот всякие немецкие пиво, это же что-то вроде эля, как раз таки такие вот, блядь, очень горькие, очень такие крепкие, типа пьешь вообще, как это нахуй пьется. А чешские, они наоборот, ну, они такие вот легкие, ароматные, ты типа пьешь, блядь, просто так пиво хочется, пиздец. Ну, типа такое вот очень легкое, приятное, не знаю, это сейчас очень глупо, наверное, будет, ну, типа как вино, что ли, пьется. То, что вот именно чувствуется такая ароматика, не какая-то сраная горечь, блядь, отвратительная, а вот чувствуется, ну, вот именно этот пивной вкус настоящий просто. Херачишь. И вот также с чешскими традициями виноварения. Тоже у чехов есть, насколько я знаю, свои вина, и они тоже принципиально, они используют очень, очень молодой виноград и очень как-то коротко его бродят, за счет чего они тоже такие очень кисленькие, такие легонькие, вкусненькие такие вина. Ну, в целом чешский алкоголь очень уважаю. Вот. Згодны. Ну, мгм. Так. А кем гостю приходится хан Батый? А, кстати, ладно, я же, блядь, я хотел спросить, это вообще чешские вина пробовал? Не, я па вінах не вельмі не шару, карацей. Ну, кстати, я тут тоже будто бы вот как-то никогда энтузиастом не был, но вот так вот, как чисто гипотетически, я думаю, можно было, по сути, и зашарить, потому что все-таки, ну, алкоголь такой вкусненький тоже, приятненький. Я з алкаголю п'ю піва, п'ю всялякія бальзамы і наліўкі. Я ў прынцыпе люблю салодкі алкаголь. Ну, наверное. Ну, я сейчас вообще в данный момент ни хера не пью. Типа, я за последние, ну, с октября я не пил вовсе. С октября прошлого, ну, года я пил только один раз. Ну, типа, я вообще стараюсь совсем не завязывать. Но даже когда я пил, то я тоже почему-то более крепкому. Особенно там водка или какие-нибудь настойки, тем более самогон. Самогон вообще тупо 10 out of 10 всегда. Вот. Типа, я даже по пиву не энтузиаст на самом деле. Типа, главное, типа, просто быстро, чтобы срубило и все. Вот. Так, пішуць у чаце: «Вітаю, Ці знаёмы госць са скрыптанітам? Ну, лично нет. Я даже, по-моему, ни одну его песню не вспомню. Но мне пару раз говорили, что я на него похож. Скорее всего, это было исключительно потому, что я патлатый. Как бы, слава богу, Скриптонит, он так вот смог отстоять, как бы, не знаю, культуру патлатости в таком вот нашем традиционном Казахстане среди мужчин. Теперь их не доебывают только благодаря нему. Хотя вообще хуй его знает на самом деле. Я, типа, честно, ну, наверное, люди уже реально все поголовно терпилами стали, конченными. Но я не помню, когда вообще до меня последний раз докапывались за длинные волосы. Блять, наверное, лет 10 назад. Не, ну даўгія валасы — гэта база. Я вось гляджу на маладых хлопцаў, якія там гадоў на 10 маладзейшыя за мяне, і ў іх гэтая вермішель ебаная на галаве. І просто ва ўсіх, нахуй, я не разумею, ці гэта проста генетычна новае пакаленне мужчын, яно ўсё кучаравае, ці яны спецыяльна рэальна сабе хуярыць, вось збрываюць валасы па баках, а на вярхушцы галавы, тыпу, застаецца вось гэта, блядь, пиздень, гэты лабок. І просто ўсе Ну, з это гэтымі химзавивка, наверное. Какая-то такая херня. Насколько я знаю, это сейчас распространено. Автор, ну, я и сам кудрявый, типа, блядь. Ну, это Не, может, гэта не, гэта іншая кудравасць. Я кажу менавіта пра тое, што ў людзей на галаве такая цёплая, блядь, шапка. А, так стало понятнее, окей. Окей, да, бывает, да. Ну и в целом, типа, ну ты как медик подтверди, ну, блядь, ты не медик, ты биолог, но, в принципе, длинные волосы, это, блядь, про здоровье, это, ну, типа, сразу, как бы по волосам, как известно, ну, в принципе, по человеку все понятно, то, что вот, блядь, как он вообще за собой умеет ли он следить, не умеет, как бы, ну, вообще, как у него там с тестостероном порядок, непорядок, типа, как он там вообще чем кормится, кушает нормально, ненормально, типа, блядь, молодой он, не молодой, что там, залысина есть, залысины нет, ну. И вот, кстати, это основной критерий, почему я хуесошу Островского, блядь. Нечакана. Ни одного, блядь, лысеющего, ну, человека с ранней залысиной нормального не видел, блядь. Только Островский, Жмелевский. Типа все роскошные интеллектуалы, вот вроде нас с тобой или там Убер-маргинала, у них у всех шевелюра даже, блядь, сколько там маргиналов, 50 лет, нормально все держится. Просто, блядь, надо образ жизни хороший вести, а не свинячить, блядь, бухать, как эти Жмили, Островские, абсолютно бесстыдно, блядь. Надо кушать нормально, надо спортом заниматься, а не вся эта хуйня. Так, і трэба з'ёбвацца з рашкі ебанай. Ну, в том числе. Ад Ну, как бы, радыацыі і по-моему, стрэсу. По-моему, будто бы не бухать, заниматься спортом, хорошо питаться, как бы это априори обозначает то, что не в рашке. Я просто ведаю па сабе і Осуждаю. па некалькіх сваіх знаёмых, што людзі, яны калі пераязджаюць з Беларусі у якую-небудзь нармальную краіну, яны пачынаюць выглядаць як людзі. У іх знікаюць нейкія ебаныя прышчыкі па ўсім ебале, у іх лысіна пачынае зарастаць, яны усміхацца пачынаюць. Я дарэчы, калі пераехаў у Польшчу, я схуднеў. І не праз тое, што ў мяне грошай не было, таму што ў мяне былі, а просто стрэсу менш, хочацца нейкай фізычнай актыўнасцю займацца таксама. І не заядаеш стрэс, то бок адразу пачынаеш выглядаць як такі зграбны малады чалавек, вось быццам бы браць проста і ебаць адразу. Ну, типа, правда. У меня был опыт только в Чехии проживания, но это, в принципе, даже чувствуется. Ты просто на людей смотришь, там, ну, типа, реально там все как арийцы какие-то, блядь, с этих картинок нацистских. Просто пиздец, все эти юноши молодые, блин, под 2 метра ростом, плечистые, кабаны, блин, голубоглазые, все красивые. А ты какой-то один там чуткий. Азиат. Типа, да, чувствуешь себя как хуй пойми что, как бы. Потому что, ну вот реально, да. В принципе, я не знаю, наверное, по СНГ даже и средний рост. человечески ниже, какие-то в целом физические показатели. Ну, это реально чувствуется, прям разные расы. Ладно, блядь, не буду в эту тему затирать. Ну, короче, да. Ребят, за собой надо ухаживать, как бы. В принципе, вот многие типа клеймят там евросовок, там во все лезут, сука, все регулируют. Ну вот в целом, даже вот в таком вот нарративе, все-таки в евросовке хорошо то, что там всякие составы еды фиксируют, чтобы там какую-то хуйню совсем не добавляли жесткую. Ну, это я, конечно, только по мемам знаю, про то, что вот там пиндосам подсовывают хер пойми что, хер пойми какие кукурузные сиропы в эти самые продукты, а там в евросовке там регулируют количество сахара, регулируют там количество жира, чтобы просто на нация не просирала свое здоровье. Это, конечно, всегда это антибаза, все эти вмешательства государственные в рынок, но иногда у этого бывают хорошие последствия. Ну, я вось як чалавек, які жыве ў гэтым вашым гейрасаўку, магу сказаць, што гэта звычайна працуе так, што з'яўляецца які-небудзь цукровы падатак, ну, то бок падатак — гэта налог. І проста з паліцаў узнікаюць прадукты. І ўсё. То бок у цябе просто выбару робіцца менш, але ў прынцыпе ты можаш працягваць хуярыць гэты цукар просто столькі, колькі захочаш. Просто ты будзеш плаціць больш, чым калі б гэта былі справядлівыя рыначныя стасункі. Может быть. Может быть. Ну, кстати, еще, в принципе, хороший тейк, я его пишу, по-моему, у Владимира Буковского, о том, что, ну, в целом, типа, весь смысл сейчас существования евросовка — это исключительно в том, чтобы пищевую продукцию регулировать, блядь. Кто и что будет есть, как там за скотиной правильно ухаживать, еще что-то. Чтобы девушка давать ебать, так, это мы. Ну, типа того, да. Я, на шчасце, жыву у Польшчы. Тут трошкі по-іншаму гэта ўсё. Ну да, есть такое. Есть такое, да. Ну, кстати, вот на самом деле не хочу худеть, блядь, если мне удастся какой-нибудь евросовок вырваться, надо наоборот набирать. Так, пупо. А у Вовы, кстати, вопрос есть. А или я его задал? Не, помню, задавал. А кем гостю приходится хан Батый? Блять, ты задаў гэтае пытанне, але я не ведаю. Ён мне прыходзіцца чарговым гістарычным персанажам, пра якога я магу пачуць, блядь, на якім-небудзь стрыме ці падкасце, а потым забыць адразу. Таму што, ну, прабачце, я не гісторык, не гуманітарый нават, то бок у мяне гэтыя рэчы, яны звычайна у адно вуха улятаюць, у другое вылятаюць. У мяне, дарэчы, зараз ёсць прадмет такі, філазофія біялогіі. І я, карацей, мы там, карацей, як выглядаюць заняткі. Нам далі спіс тэкстаў на семестр, і мы на кожным тыдні абмяркоўваем нейкі адзін тэкст. То бок мы чытаем, хтосьці там рыхтуе даклад невялічкі, і мы потым сядзім, пиздзім на гэтую тэму. І я просто для сябе зразумеў, што у мяне чыста інструментальнае стаўленне да філазофіі, я б сказаў, прагматычнае такое стаўленне, то бок мяне хутчэй цікавіць не філазофія навукі, там філазофія біялогіі, а філазофія у біялогіі. То бок тыя, напрыклад, аспекты інтэрпрэтацыі даных. У нас там было пара заняткаў пра статыстыку, напрыклад, пра філазофію статыстыкі, напрыклад, чым выкліканы рэплікацыйны крызіс, што гэты самы рэплікацыйны крызіс, ён можа быць абсалютна нармальнай з'явай на сучасным этапе развіцця навукі, і гэта з дапамогай там матэматычных усялякіх формулаў даказваецца. То бок мяне філазофія цікавіць у тых момантах, дзе яна дапамагае мне пераасэнсаваць некаторыя падыходы у тым, чым я займаюся, або ў тым, чым, напрыклад, чым я жыву, так, паўсядзённае нейкае жыццё. А, напрыклад, разважаць аб тым, вось свет, ён складаецца з аб'ектаў ці з працэсаў. Мне абсалютна да пізды, гэта некая залупа для людзей, якім падабаецца драчыць свае мазгі. Я гэтыя тэксты, я нават не памятаю, што там напісана было, паебаць абсалютна. А вось талковыя якія-небудзь там пра тое, ці актуальная катэгорыя полу, пра тое, ці мы знаходзімся там у шостым масавым выміранні і чаму гэта нават, ну, немагчыма дакладна сцвердзіць. Вось такія рэчы мне падабаюцца. А усялякая іншая гуманітарная хуйня неяк пролятае міма. Ну да, есть такое. Хотя, будто бы у философии в целом, даже если не упрощать до всех этих, типа, инфоцистских приколов, ну, в целом, типа, есть большие перспективы именно как быть чем-то таким мотивирующим очень. Как даже, типа, Аристотель в «Метафизике» описывал о том, что вот рассуждение о том, является ли философия наукой, не является. Ну, вот приходит к выводу о том, что, ну, вообще философия — это не наука, но философия — это важнее, чем наука, потому что наука, она просто изучает что-то само по себе, а философия — это то, что начиняет смыслами эти самые само по себе. И вот как раз таки, может, в поисках каких-то таких вот смыслов там можно подчеркнуть философию. Или даже вот если на каком-то таком вот более примитивном уровне, чтобы, ну вот, к примеру, приходит тебе какая-то такая вот мысль, блядь, ну, вот не знаю, такой вот думаешь, блядь, а вот мир, он вообще нас окружающий, он как, он сам по себе какими-то качествами обладает, или вот в мозгу они как-то образовываются, или вообще какой вклад нашего мозга в создание этого мира вокруг нас? Вот как бы думаешь, и ты это как-то формулируешь очень как-то по-дебильному, ну, как, например, я сейчас предсказал, а потом, типа, понимаешь, что вот так вот, cogito ergo sum, есть хорошие умные слова, как бы, которые это все описывают. И также можно даже какие-нибудь же. Да, Василий, Василий. Вот, какие-нибудь даже жизненные, типа, переживания, может, эти. Почему так и зафоршена всякая экзистенциальная философия, какой-нибудь Киркегор, блядь, какой-нибудь Ницше, Хайдеггер. Во многом именно из-за этого, то, что людям нравится эти вот какие-то свои внутренние чувства как-то вот так вот интерпретировать. Нет. Ну и, в принципе, если какой-то практический смысл философии искать, то, наверное, в чем-то таком стоит. Ну, я не фанат, таму што я вось зараз ужо дайшоў до таго ўзросту, калі ты разумееш, што усе твае рацыянальныя пастраенні гэта просто копіум, з дапамогай якога ты апраўдваеш свае нейкія глыбінныя пазывы, свае эмоцыі, сваю натуру. І філасофія ў гэтым сэнсе, яна просто дапамагае табе сфармуляваць тое, што і так ужо недзе ўнутры цябе існуе. Але прынамсі для мяне гэта не працуе так, што філасофія можа адкрыць для цябе абсалютна нейкую новую частку свету, пра якую ты раней не думаў. Хутчэй гэта ўсё досыць лякальна: ты просто тлумачыш самому сабе свае эмоцыі, і ўсё. Ну, в том числе, да. Ну и типа просто как смысл там, блядь, юмор тоже некоторые работает, еще что-то. То, что такое читаешь, понимаешь, а, блядь, все-таки я не один такой. Все-таки вот эта вот хуйня, которая меня там что-то паяла, что-то это, блядь, дрочила, а вот все-таки, оказывается, это тоже все уже обдрочено, опаяно уже кем угодно. И, в принципе, не стоит себе так заебываться. Себя так заебывать по этому поводу. Да, ребят, не забывайте, задавайте вопросы, что вообще интересно, что там, как там вообще реп земля. Вот. Так, у мяне ў чаце пішуць: «Маргінес, наскоку легко було інтегруватися і нормально общатися з однокласниками з направлення, а то я даун аутист». Асуджаю на усялякі выпадак. Не осуждаю. Я не лічу, што я неяк ахуенна інтэграваўся. То бок добрая інтэграцыя — гэта ўсё ж такі калі ты знаходзіш кантакты карысныя, а не просто тусуешся з нейкімі абрыганамі. Просто, ну вось я, напрыклад, зараз з палякамі кантактую галоўным чынам з тымі, з якімі я працую над нечым навуковым, або, ну, або з людзьмі, з якімі я просто так. З якімі мяне лёс звязаў, якія мне дапамаглі вельмі, вельмі моцна калісьці. Вось, то бок з палякамі важна мець кантакт, але гэта трэба проста нейкую, ведаеш, цвёрдую глебу намацаць, знайсці людзей, якія сапраўды будуць табе блізкія, і ўсё. Лепш за ўсё, каб вас звязвала нешта карыснае, каб ваше сяброўства будавалася на нейкім сумесным праекце або, ну, хаця прынамсі на нейкіх сумесных цікавых размовах. Таму што проста хадзіць па ўсялякіх гэтых студэнцкіх тусах бясконца і шукаць сабе там кантакты можна, то бок хадзіць там бухаць з кімсьці, але трэба разумець хаця б, ну, з кім ты бухаеш, таму што ты калі проста з нейкімі ўсходнееўрапейскімі студэнтамі будзеш бухаць усё сваё навучанне, то ты, магчыма, праябеш шмат магчымасцяў у іншых месцах, дзе можна было і не бухаць, блядь, і не з усходнееўрапейскімі студэнтамі, а займацца карыснымі справамі для сябе, для свайго развіцця. І проста, ну, не трэба думаць, што ты нейкі асаблівы, што ты эміграваў з Украіны ў Польшчу і ты не можаш знайсці сабе кампанію. Гэта нармальна. Любы чалавек, які прыязджае ў замежную краіну і пачынае толькі-толькі выбудоўваць свой новы свет, сваё новае жыццё, гэта складана, гэта патрабуе часу, цярпення, гэта патрабуе разборлівасці ў людзях, каб проста каб цябе не наебалі, каб хтосьці табе не навязаўся, які-небудзь гнілы чалавек. Проста цярпенне, і не трэба сябе людзям навязваць, што самае галоўнае. Не трэба прыніжацца там, старацца ўвайсці ў нейкую кампанію, якая па дэфолце цябе не хоча. Ну, трошкі самапавагі, але і замыкацца ў сабе таксама не трэба. Проста прымі як факт, што ты як украінец у Польшчы, ну, будзеш вымушаны прайсці праз некаторы этап самотнасці, але якая можа скончыцца для цябе досыць цікавымі сувязямі, кантактамі, сяброўствамі, і, магчыма, ты нават знойдзеш сабе тут дзяўчыну. Усё магчыма. Ну, кстати, да, очень, очень хорошие слова на самом деле. Потому что, ну, это прям дикий процент. Про это редко говорят, но это дикий процент всяких студентов, которые ехали учиться в Европу и просто там спились, блядь. Потому что все-таки в сравнении с СНГ там жить куда веселее. И на фоне всей этой веселости жизни, какие там люди веселые, что бы с ними не бухнуть, что бы с ними не погулять, очень сильно твое, ну, твое без того как бы слабое СНГоидное нутро ломается под всем этим гнетом, и пиздец тебе. В общем-то, главное, да, главное не поддаваться таким вот порокам и, ну, действительно понимать то, что, ну, ты не просто так съебываешь, а, ну, у тебя есть какие-то цели, тебе надо как-то приспособиться, то, что, ну, как бы, то, что поляку дается просто по праву его рождения в Польше, оно не дано тебе, блядь. Тебе надо над этим работать, то, что, как в «Алисе в Зазеркалье», чтобы стоять на месте, надо очень быстро бежать. Вот так же, чтобы тебе как-то влиться в польское это вот общество, хотя, блядь, я в Польше я ни разу не был, ну да, тебе надо просто в 3 раза больше пахать, чем поляк. Ну, как бы, вот как, блядь, я не помню, какой-то кореш Пелевина, типа, рассказывал про то, как он там пытался там в какой-то буддийский монастырь попасть, тибетский, как он там все делал, все дрочил, все это, просто в 5 раз больше тамошних работал, а они все равно, типа, тупо на своем на чилле, на расслабоне, потому что, ну, они сами представители этой этнической группы, там на изи там все равно его разъебывали во всем, как бы он там не надрачивался. И вот как бы с любой интеграцией в любую культуру примерно так же происходит. Ты-то, скорее всего, даже не синтегрируешься, ну, как ты не хочешь, потому что все-таки Польша, она для поляков, ну, как и любая страна национальная. Но хоть как-то подражать, чтобы хоть как-то изобразить, то, блядь, да, надо пиздец поднажать. Прямо-таки пиздец. Насамрэч, ну, залежыць ад таго, што мы разумеем пад інтэграцыяй. Вядома, што хутчэй за ўсё ты заўсёды будзеш размаўляць са сваім акцэнтам усходнім, і любы паляк цябе на Ну, раз-два будзе бачыць наскрозь, але нібыта і похуй, то бок калі задача прям зрабіцца палякам, то я цябе расчарую, гэта у цябе хутчэй за ўсё не атрымаецца. А калі нават і атрымаецца, то гэта хутчэй пра цябе будзе сведчыць неяк неправільна. Ну, я не маю на ўвазе людзей, якія з польскімі каранямі прыязджаюць у Польшчу па якой-небудзь карце паляка. Я маю на ўвазе людзей, якія просто плоть ад плоти беларусы, плоть ад плоти украінцы, якія прыязджаюць і намагаюцца вось, не ведаю, праз нейкі карга-культ паспрабаваць зрабіцца палякам. Ну, ты не зробішся палякам, тому што палякам трэба быць з самага пачатку. А потым ужо там гэта праяўляецца, маніфестуецца на ўзроўні мовы, культуры, рэлігіі і гэтак далей. Я яшчэ хацеў сказаць, што не трэба забываць пра дыяспору. Гэта вельмі, вельмі асцярожна трэба рабіць з украінскай дыяспоры асабліва, але ну, чаму асцярожна? Таму што нельга сабе дазваляць асесці ў нейкім нацыянальным гетта. Таму што вельмі часта гэта вось людзі, як ты сказаў правільна, людзі, якія прыязджаюць у Еўропу бухаць, і ты там просто з імі скурвішся. Гэта вельмі небяспечна. Вельмі, вельмі вялікая колькасць алкаголікаў з Беларусі і Украіны, яны прыязджаюць у Польшчу, і тут праз тое, што ў іх няма сацыяльных кантактаў, ім няма чым заняцца асабліва, ну, калі яны такія не асабліва ініцыятыўныя, яны пачынаюць яшчэ больш, блядь, хуярыць водкі і збірацца просто на аснове гэтай водкі, блядь, просто цэлыя чаты ствараць, цэлыя супольнасці. Такой хуйні трэба пазбягаць. Але так ці іначай з некаторымі людзьмі са сваёй дыяспоры трэба стасавацца, таму што гэта твоя перавага. Гэта твоя перавага, каб трымацца сваіх. Таму што са сваімі заўсёды, ну, ёсць нейкае разуменне з паўслова. Ёсць у мяне ёсць шмат знаёмых, якія прыехалі у Польшчу і на аснове таго, што яны беларусы, размаўляюць па-беларуску, знайшлі сабе працу і вельмі добрую працу. Яны зарабляюць некалькі тысяч еўра просто праз тое, што яны змаглі такую хуткую дыяспаральную нейкую схэму правярнуць. Яны ўліліся ў гэтае асяроддзе таленавітых людзей. То бок шукай таленавітых людзей, у тым ліку са сваёй украінскай дыяспоры, калі ты украінец. Але ў прынцыпе гэтая парада, яна распаўсюджваецца на любую краіну, я думаю, і на любую дыяспору, будзь ты не украінец і не ў Польшчы, гэта працуе паўсюль аднолькава. Табе трэба знайсці талковых знаёмых сярод мясцовага насельніцтва і сярод сваіх, але пры гэтым ніколі не губляй пачуццё ўласнай вартасці, не спрабуй знайсці сябе сяброў у кампаніях просто нейкіх піздуноў, наркаманаў. Ось, ну, я думаю, это ўсё з майго боку. Да. Ну, вообще очень важные слова. Не иронично. Прям, блядь. По фактам все. Опять-таки, помните то, что, ну, европейцы, они заслужили такой вот чиловый образ жизни, так вот побухать, что-то там гульнуть, ну, тем, что их предки охуеть как вкалывали. Типа, наши с вами в предки, они, может, и вкалывали, но максимально неэффективной хуйне. Да и ту, скорее всего, не вкалывали особо, ну, и в каком-то, ну, полном пиздеце и болоте, как бы. Нам, чтобы мы могли также спокойно гулять, бухать, нам столько работать надо с вами, ребята. Нам надо работать, нашим детям надо работать, нашим внукам надо работать, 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 просто, блядь, становиться лучше, саморазвиваться как-то. И тогда, может, уже наши правнуки могут нормально побухать, гульнуть. Чтобы им, ну, просто было на что, блядь. Так, або Ну, это можна, або можна просто стрыміць. Да. Почему нет? Ну тут, да, я не столько про нехватку бабла, а именно про какой-то именно внутренний стержень, которого правило, не хватает. Почему вот часто, ну, типа, пытаются там шутить про европейский алкоголизм, то, что вот там итальянцы, они там жрут, блядь, по две бутылки вина в день, типа, и нормально, там, и там сербы какие-нибудь эту ракию жрут. Хотя ладно, блядь, пизду сербов. Ну, например, итальянцы, там, испанцы там пьют, ну, как бы, они вполне заслужили, у них как бы есть стержень. Они, типа, они когда бухают, они не спиваются. У них нет такого, то, что они сливают на бухло слишком много бабла. Они там не бухают, чтобы там что-то забыться, чтобы поскорее как бы этот день сменился каким-то новым, в котором опять сменится другим, и ты как бы этот процесс ускоряешь путем алкоголя. Нет, как бы они бухают так, чисто по кайфу, чисто ради культуры, чисто ради этого. Наши СНГоиды, ну, как правило, приходят к бухлу очень хуевой жизни. Как бы и это именно вопрос про наличие или отсутствие какого-то внутреннего такого вот стержня, который вот нарабатывается именно с поколениями, с поколениями, с поколениями, как, блядь, все эти предки там итальянцев какие-нибудь, блядь, все эти римляне там воевали, хуярили там, блядь, работали и вот заработали право их предкам бухать. Ну, наши предки не так сильно пахали, увы. Нам еще пахать и пахать, повторюсь. Да. Вось. Ну, на такой матывацыйнай ноце, я не ведаю, у цябе ёсць там пытанні ці не, але ў прынцыпе можна было б. Что-то у нас с тобой чаты сегодня не какие-то не очень активные. Но беседа все равно отлично прошла. Я очень доволен. Я таксама так лічу. Я не ведаю, калі што, у нас ёсць канфа наша беларуска-украінская, я магу табе даць да яе доступ. Мне интересно, мне интересно, мне любопытно. Супер. Таму на наступных трансляцыях можам яшчэ перасекчыся. Таму што я просто перыядычна кідаю кліч, усё, я падрубаю стрым, кідаю кліч у чат, і хтосьці далучаецца або не далучаецца, по-рознаму бывае. І тады канфа збіраецца. У нас так на папярэднім стрыме, блядь. Ой, ну гэта хто бачыў, той разумее, наколькі гэта было моцна і цалкам спантанна. Я люблю спантаннасць у стрымах, таму што вось ты падрубаеш і ніколі не ведаеш, што цябе чакае. Па выніку просто рафлан ебал. Ну да, как коробка шоколадных конфет, да. Так. Вось, ну што ж. Хорошо. Дзякуй, што запрасіў, або дзякуй, што прыйшоў. Не ведаю, хто сёння ў каго быў у гасцях. Прыемна было з табой пагутарыць, паразважаць на інтэлектуалісцкія, разумісцкія тэмы. Спадзяюся, яшчэ пабачымся ў будучыні, і спадзяюся, гледачам таксама спадабалася нас сёння глядзець. Да, это так. Огромное спасибо, что пришел. Очень приятно было с тобой беседовать. Типа, 3 часа мы с тобой сидим, вообще по щелчку. Пролетели. При том, что час как-то даже вопросов особо от чата не было. Удавалось как-то именно вживую беседу. Это всегда самое ценное, всегда самое приятное. Это золото. Это я очень ценю, очень люблю. Ну, давай. Можешь ты меня приглашать, может, я тебя приглашу. В принципе, с тобой очень приятно иметь дело. Дзякуй, дзякуй. Давай. Доброй Давай, ночи. Пока. Тебе тоже. Так. П, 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 П. Фух, ну что ж. Вось мы і пастрымілі з вами. З дзедам Дазайнам. Прыемны чалавек. Так, дзе та хуйня? Я спадзяюся, вам гэта таксама спадабалася. Ну, нібыта. Так. Нібыта анляйну было не шмат, там не было шмат паведамленняў, але прыйшоў данат. В прынцыпе, размова была жывая, нават без пытання ў чаце. Я ўсім задаволены. Вось я хацеў уключыць вебку, з вами яшчэ раз з усімі развітацца. Дзякуй усім, хто данаціў, дзякуй усім, хто пісаў паведамленне ў чат. Вы неверагодныя. Дзякую тым, хто ставіў падабайкі, хто проста нас глядзеў, хто рэпасціў, хто яшчэ гэтага не зрабіў, калі ласка, падабайка, рэпост. Толькі калі вы не жывяце ў Беларусі. У Беларусі нельга, таму што я экстрэміст. Калі што, калі камусьці яшчэ не ясна. Подписывайтесь на YouTube, на Twitch, на Кик, на Telegram мой, там усе анонсы актуальныя, на Patreon. На Патрыёне ёсць бонусы, можете долучыцца да нашага тэлеграм-чату, у які цяпер, я так разумею, патрапіць і дызайн дедушка. Там у нас цікавыя людзі сядзяць і данатары. І некаторыя данатары — гэта таксама цікавыя людзі. Вось, агулам азнаёмцеся са спісам бонусаў на падпісках на Патрыёне. Яны досыць цікавыя. Подписывайтесь на мою інсту, долучайцеся да сервакоў у Дыскордзе, потому что там перыядычна робяцца войс-чаты і сумесныя кааператыўныя гульні. І гэта ахуенна, у нас там ахуенна на серваку, без жартаў. То бок камусьці можа падацца, што гэта мёртвы сервак, але ягоная фішка менавіта ў галасавых. То бок калі падрубаюцца галасавыя, гэта masterpiece, гэта найлепшы сервак не толькі у беларускім дыскордзе, але і ў прынцыпе на прасторах Рэчы Паспалітай былой. Я так лічу. Вось, усім дзякуй. Пабачымся з вами у найбліжэйшы час, спадзяюся. Вось, усіх пацалаваў, абняў, прыпадняў. Да пабачэння. Пакуль, пакуль.